Добрый вечер. Добрый вечер. Сёння у нас Frostpunk 2, працяг гульні ад польскай студыі 11-bit Studios, наколькі памятаю. І гэта другая частка працяг гісторыі. Першая частка распавядала пра тое, як чалавецтва спрабуе выжыць у сітуацыі татальнага замярзання ў віктарыянскую эпоху. Атрымліваецца падзеі, я не памятаю, пра які там дакладна год ідзе гаворка, але яшчэ падчас індустрыяльнай рэвалюцыі планета пачала замярзаць з-за вулканічнай зімы. І сітуацыя пагаршалася да мінус 70 градусаў, да мінус 80 градусаў. Чалавецтва ўкрылася, першая частка ў падзеях адбывалася ва Ісландыі, наколькі памятаю. І чалавецтва літаральна праз акіян проста па льду даехала да Ісландыі, ўжо там дагэтуль, да пачатка гэтай зімы падрыхтавала сабе спецыяльныя генератары, каля якіх яны хаваліся і грэліся. Гэта была асноўная механіка гульні, спроба змагацца адначасова са льдом і надвор'ем. Гэта была асноўная ідэя. Другая жа частка, я так, трошкі прачытаў апісанне ў Steam. Апісанне гаворыць, што падзеі на гэтай частцы адбываюцца праз 30 гадоў пасля папярэдняй. Не ведаю, ці ёсць уже адліга нейкая, але стыль візуальны змяніўся з проста такога ледзянога і паравога на нафтавы. Да, то персонажа вельмі бачна. Выбачаюся. Ну вось, нават стыль змяніўся на нафтавы. Я так разумею, што, і па выгляду ўвогуле таго, што яны паказвалі раней, вітаю, Арігана. Па выгляду таго, што яны паказвалі ў сваіх прэв'ю трэйлерах, гэта будзе больш мы будзем кантраляваць не невялічкай групай па тыпу чалавек 50, там 60, у некаторых там сцэнарах увогуле за чалавек 10-20. Першы ты не дачакаешся? У сэнсе. У чым праблема? Заўсёды можна ў першы пагуляць. Ось, нікуды ён не падзеўся. Першы ўсё яшчэ на месцы. У мяне ёсць пара непройдзеных сцэнароў у першай частцы. Ось, я бы і хацеў, можа, закрыць калісьці. Дык вось, у другой частцы мы будзем кіраваць ужо большай колькасцю вялікім горадам, я так разумею, і гэта будзе больш эканамічная стратэгія, чым проста выжыванне. Магчыма, выжыванне будзе, але я вельмі мала матэрыялаў глядзеў па гульне да яе выхада. І я шчыра, я быў не ўпэўнены, ці буду я у яе гуляць. Вось, я не ўпэўнены, стылістычна яна чмурэнная, але я не ўпэўнены, што гэта вось будзе тое, што мне спадабаецца. Зараз і буду ацэньваць са свайго пункту гледжання, са сваёй званарні. Як пойдзе. Паехалі. Кайфова. Першая частка таксама была вельмі стылёвая. Другая не менш бачна. Дайце-ка момант. Гук не занадта. Гук можа быць трошкі глосны, так што, калі што, гаварыце. Добра. Мы будзем праходзіць і гісторыю. Проста пройдзем сюжэтку. Я не ведаю, Utopia Builder, хутчэй за ўсё, гэта, я так разумею, бясконцы рэжым. Ось, але мы ўжо паглядзім, ідзем у гісторыю. Вітаю, раёну. Мы толькі пачынаем. Так. Добра. Можна адразу паспрабаваць афіцэра або вышэй. Гэта можа нам падысці. Я не супраць перапачынаць некалькі разоў. Я не ведаю, як гэта будзе на стрыме. Мне проста падабаецца гэты працэс, калі нават не гледзячы на тое, што мы нешта не атрымаецца ў нас. Я не жадаю, каб мы толькі паглядзелі гісторыю. Жадаю, каб гэта было выжыванне. Мне падаецца, занадта глосна гульня. Я трошкі цішэй зраблю. О, гэта ж ремикс першай музыкі з першай частцы. Неблага, прыемна. Добра. Гульня прапануе мне... пралог, добра. Я так разумею, тут будзе 6 эпізодаў такіх моцных. Мы трапілі на старую машыну, як заўсёды. Бок мы ўсё ж такі будзем пачынаць за невялічкаю. Добра, я думаю, што мы адразу пачынаем з нейкага вялікага горада і адразу падзеі.
А хто мы такія тады? Чаму як мы маглі выжыць праз усё гэта? Можа гэта група нейкая, якая сышла з горада? Чаму нас так няшмат? Давайте складанасць прапануецца афіцэр альбо вышэй. Я не ўпэўнены. Ну не тое, каб нас зусім няшмат, там вось бачна колькі людзей на малюнку. Так. Афіцэр трошки планавання. Мінімальнае права на памылку. Мне цікава, ці ёсць, калі ёсць пауза актыўная, то я магу заўсёды свае падумаць, папланаваць нешта. Я возьму намеснік. Мне падаецца, гэта будзе складана, мы будзем паміраць. Мы хутчэй за ўсё перапачнем асабісці ў самым пачатку, калі я не ведаю. Можна толькі ў пачатку. Няма, рэжым выжывання, няма актыўнай, можна выставіць сабе такі. Няма актыўнай паўзы і ёсць, гэта жалезны Iron Mode. І няма актыўнай паўзы. Не, гэта мы браць не будзем, бо складанасць будзе занадта высокая. Наконт года я гаварыў, што я не памятаю, які год. Гаворка пра 1887 год. У самы момант індустрыяльнай рэвалюцыі на чалавецтва спусцілася вулканічная зяма. Брытанская імперыя пабудавала генератары для падтрымкі месц, куды эвакуяваліся людзі. Вось, я, у прынцыпе, гэта ўжо апісваў. І па прашэсці 30 гадоў у нас ідуць да наступныя падзеі. Паехалі тады? Вітанкі. Вітаю, Цмок. Прывітанне. Гэта нашы бацькі ў школу ідуць на відарысе. Прыкладна так. Яны шмат чаго перажылі, і прыкладна так яны яшчэ і генератары запускалі. Я думаю, гэта яны. З суседняй вёскі ідуць такія. Гэта. Зараз яшчэ раз. Я баюся, што зараз націсну і адразу пачнецца. Гук неяк даволі... Ён месцамі даволі глосны, і месцамі даволі ціхі. Я не ведаю, не ўпэўнены, каб так падставіць падстрым, каб вы ўсё чулі і вам не перашкаджала ў той жа момант. London together. United, we survived 30 years of whiteouts. But the world around us is dead. Merely surviving is not enough. We have to expand. After all, it's us who survived the end of the world. Так, мы годамі блукалі. Я не ведаю. Мне малавата падаецца шрифт. Ці магу яго зараз змяніць? Зараз я прачытаю, калі на выпадак, на усякі выпадак, і пану націсну Escape.
Так, не памятаю са свету да вялікіх марозаў. Чарговая белая цемра. Мы зноў дайшлі да старой машыны. Да якой старой машыны? Чаму яны ішлі да яе? Я так разумею, гаворка пра генератар, але навошта? У сэнсе... То бок, я так разумею, адбылася нейкая адліга, і яны зараз зноў вяртаюцца, чалавецтва трошкі разышлося ад генератараў, і зараз зноў збіраецца, бо наступная хваля зімы гэтай доўгай пачынаецца. Раней у нас заўсёды хапала, мы набіраліся дастатковага запасаў да белай цемры. Але наша колькасць з гадамі вырасла. Ужо ўсіх утрымаць не атрымаецца. Ну, пад'езд на ўсіх не хопіць. Мы гуляем за дзеда, мы гуляем за новага. У катсцэне паказваўся як бы чалавек, я так разумею, папярэдні лідар, за якога мы гулялі, вось гэты дзед. Хутчэй за ўсё ён. Ён гаворыць, што ён узяў пад сябе пад кіраванне Новы Лондон. Я не памятаю, Новы Лондон там быў у першай частцы, толькі я не памятаю, гэта мы ім кіравалі, альбо гэта быў іншы горад, проста суседні. Вось. І атрымліваецца, ён кіраваў, і вось ён ужо састарэў занадта, і літаральна ў канцы гэтай катсцэны ён памёр. То бок мы будзем хутчэй за ўсё новым намеснікам, новым чалавекам, які будзе займацца кіраўніцтвам. Нам патрэбна выжыць. Я не магу, на жаль. Зараз змяніць памер субтытраў, я бы шрифт падвялічыў, бо і субтытры маленькія, і апісанні будуць таксама маленькія, вам не будзе бачна. Бо я не жадаю іх усе агучваць, перачытваць услых. Тым больш, што перакладчык я ўсё яшчэ такі сабе. Гэта, падаецца, адзін з апаратаў, якія перавозілі генератары. Слухайце, літаральна, так, гэта недаехаўшы генератар. Гэта не нейкі усталяваны, гэта недавезены. Я зараз распавяду трошкі. Для тых, хто не ведае, яны прывезлі, чалавецтва ведала аб тым, што наступае зіма, і, скажем так, з-за таго, што была гэты самы момант індустрыяльнай рэвалюцыі, капіталісты планавалі сабе падрыхтаваць месца, дзе яны змогуць выратавацца, і ўзяць з сабой толькі тых, хто будзе іх абслугоўваць. Вось. Яны падрыхтавалі гэта ў Ісландыі, наколькі памятаю, і падрыхтавалі генератары, падрыхтавалі запасы і збіраліся жыць сабе добра. Адзінае, што яны не паспелі. Усё пайшло не зусім так, як яны планавалі. І яны ў самы апошні момант усё яшчэ працягвалі дасылаць генератары, калі ўжо зіма ўдарыла і тэмпература пачала падаць. Яны і за імі пацягнуліся таксама людзі. Людзі некаторыя спрабавалі проста сябе выратаваць. І людзі як бы стала вядомым пра тое, што яны ставяць гэтыя генератары. І літаральна проста па льду з брытанскай імперыі вось папёрліся людзі праз снег, па льду да Ісландыі, каб там скарыстацца гэтымі генератарамі. Па дарозе яны некаторыя генератары яшчэ дастаўлялі, і хутчэй за ўсё гэта адзін з іх. Дастаўляліся гэтыя генератары, і іх яшчэ было раскідана, то бок яны не ўсе былі дастаўлены. Людзі ў некаторых гарадах перахапілі ўладу сабе, у некаторых капіталісты і уладары гэтых генератараў засталіся кіраваць, то бок я думаю, што гэты канфлікт тут сацыяльны будзе яшчэ разглядацца. Але у нашым выпадку гэта літаральна мы бачым адзін з гэтых генератараў. Кавалкі старага дрэдноута вось на іх перавозілі, знаходзіцца пад снегам. Яшчэ ў вагонах знаходзяцца рэсурсы. Патрэбна разбіць лёд, каб дастаць адзін з нафтавых вагонаў. Пачакайце-ка, нафта. Яшчэ 887. Гэта толькі сам пачатак выкарыстання нафты, але паравыя гэтыя генератары, яны ў асноўным на паліве, на вугле, яны вугальныя былі. Тыя версіі, якія мы карысталі ў першай частцы. Так. Давайте я зараз хутенька налады. Давайте больш інтэрфейс. Ён незначна больш, неяк. Літаральна амаль тое ж самае. Але хоць трошкі можа дапамагчы. Таму што, мне то ў парадку ўсё, але вам можа быць зусім не бачна. Стварыць раён. Я глядзеў вельмі кораценька толькі тое, як яны там у праглядзе гулялі, і гэта вельмі не падобна на інтэрфейс таго, што было раней. Вау, кайфова. Вы паглядзіце.
вакол мышкі там, дзе мы так я разумею і будзем будаваць зараз гексавая гэтая структура. І яна як чарнілкі такія перацякае. Трошки брудненькі такі стыль, але ў яго штосьці ёсць. Штосьці ў гэтым ёсць. Ён адначасова такі нафтава-чарнільна, просто як гэта самае, як схематычны такі. Калі першы быў вельмі снежны, то гэта ўжо такі трошки брудненькі. Кайфова. Трэба было будаваць генератары на зайцатрусах. Калі б там просто... Я думаю, што калі бы зайцатрусы... Яны самі з каго заўгодна пабудуюць генератары. Імі асцярожна. Быццам раскольны на лёдзе. Так, а мне больш нагадвае яшчэ такія, як чарнільныя просто плямачкі, такія, яны ж яшчэ перацякаюць там, дзе мышу вяду. Вось. Вельмі такая... Кайфова, кайфова. Не ведаю, мне ўвогуле патрэбна пабудаваць... будаўнічы раён. І як я гэта Ага. Абраць 3, я так разумею, гекса? Альбо... Што я павінен зрабіць? Я не разумею. Ну, а што, дзе я яго магу пабудаваць? Толькі тут я бачу, вось гэта гекса. Я націскаю, нічога не адбываецца. Не? Я павінен не мышкай гэта рабіць, а як гэта павінна працаваць? 5-4 дноута. Цудоўна, але ж гэта ўсё яшчэ не тое. Будаўніцтва. Вось, будаўніцтва раёну. Зараз мне тут по роликам. Ага, зразумеў. Гэта толькі каля... Усё. Дзякуй. Усё яшчэ? Я літаральна раблю тое, што там у ролике показано. Я не разумею. Што я павінен рабіць? Нафтовый вагон. Так. Зараз яшчэ будаўніцтва раёну. Я просто паглядзеў ролик і не разбіраўся до конца. Ну, гэта ж літаральна тое, што я рабіў. Фіксаваную колькасць плітак. Добра, гэта вось гэты тайл я браў. Падчас будаўніцтва... Ну, я ж не магу зрабіць гэтага. Я літаральна вось гэта і раблю, а яно не робіцца. Там літаральна сказано пра... Не. Усё яшчэ не разумею. Я просто... Левая кнопка мышы быццам бы нічога не робіць. Ну, я вось её зараз націскаю, нічога не адбываецца. Я, можа, баг нейкі злавіў? Вось яна, маразабойня. Можа, гэта яна? Так? Гэта разбіць лёд навокал. А колькі я патрэбна? 8? Во, пайшло. Вось, маразабойня. Мы зараз разаб'ем лёд. Правильно я зрабіў? Яна будуецца? Альбо я дрэнна зараз зрабіў. Ну, добра. Мы, хутчэй за ўсё, правалім гэтую місію з самага пачатку. Мы з паўзы яшчэ не зняліся. Здымаемся з паўзы. Разабойня. Дзе нашы людзі? О, яны ўжо нейкія краны будаўнічыя выкарыстоўваюць. Буду прыбіраць увесь гэты лёд навокал. На жаль, гэта максімальнае набліжэнне. Мне вельмі падабалася ў папярэдняй частцы, што можна наблізіцца і вельмі блізенька паглядзець, што там дзе хто колупаецца. На жаль, гэта немагчыма зараз. Пытаю я вас ці гульню. Гэта ў асноўным, увогуле на стрымах, я ў асноўным выказваю просто думкі сабе. Ну, по тыпу, тое, што я ў пэўны момант думаю. У мяне было дакладнае непаразуменне, як гэта павінна працаваць. Это розны метал. Палка металу. Так, яны прыбралі лёд, я так разумею. Яшчэ маразабойню я павінен будаваць, альбо гэта...
Ужо не так важна. Вось лёд на шляху да нафтавага вагона. Давайте вось так адзначым, каб яны прыбралі тут. Я тут навокал толькі прыбраў ад самага генератара, але мне трэба да рэсурса, каб доступ быў. То цікава, я не вельмі відавочна, дзе тут лёд, а дзе тут снег. Ну, гэта неяк яны амаль аднолькава выглядае. Усе яны над чымсьці працуюць, а што яны дакладна робяць, я не разумею. Візуальна быццам бы не адрозніваецца до і пасля. Катоў я там пытаю. Так. Адзін ляжыць каля мяне зараз літаральна, а другая не ведаю нават дзе яна зараз. Чаго ўсё на сваім доміку ляжыць. Пухнатыя ад'ютанты, дапаможнікі, саветчыкі. Наконт гэтае самае. У гульне ёсць магчымасць інтэгравацца з твічом, але я пакуль яго ўключаць не буду, бо я яшчэ літаральна разбіраюся, як усё працуе. Вось ёсць раён, будаўнічы раён робім, і мне патрэбна 3, вось яны 3 і будуць. Ты ў мяне будзеш будаўнічым раёнам. На базе атрымліваецца нафтавага вагону аднаго з іх. Будавальны. Зборная канструкцыя ў ім знаходзіцца. Некаторыя з іх нават яшчэ працуюць. Давайте яшчэ накіроўваць пашыраць тады. Няхай лёд прыбіраюць далей. Бо навошта... Што яны будуць ставіць? Я так разумею, ачыстка льда не займае ніякага ресурсу. Можам чысціць просто. Раён будуецца. Что там с температурой? Минус 20. Нарастая. Не хапае цяпла і будынкаў. Давайте яшчэ адзначым будынкі для жыцця. Вось яны рэкамендуюцца тут, бо каля генератара цяплей. Давайте тады літаральна 1, 2, 3, 4, 5, 6. Гэта ўсё, што тут я магу пабудаваць. Няхай будзе дзе жыць. Дзе я магу паглядзець? Нас 3000 чалавек насельніцтва. Ага. Добра. Не хапае 39 будынкаў. Я не ведаю, колькі дае адзін раён. Спадзяюся, нам гэта хопіць. Нам не хапае яшчэ ежы. Што мы з ежай можам зрабіць? Продовольственныя тавары. Ну... Я не ведаю нават. Паглядзім зараз. Чуў, што інтэграцыя выкарыстоўваецца на галасаваннях мясцовай рады. Ці ўпэўнены ты, што мы будзем галасаваць за цябе? Не ўпэўнены, але ж я спадзяюся на вас. Не, я пакуль я разбіраюся з базавымі механікамі, рада для мяне яна неяк далёкая касмічная нейкая рэч. Вау, які раён, вы паглядзіце. Добра. Гэта тыдзень, так. Я толькі не бачу, дзе ты гэта... Вось, так. Так, 10-й тыдзень, 5-й дзень. Так, распаліць печ у дрэдноуце. Людзі пакрыху разбіраюць, там бачна, што ім нешта капошыцца, быццам бы... Не людзі, хутчэй за ўсё, просто тепло. Я магу яго... Калі яго запалю, на што мне будзе выкарыстоўвацца матэрыялаў? Не хапае... дзе мой асноўны ресурс? Вось нафта, 60 нафты. На печ дрэдноута патрэбна 30. На раён патрэбна... Вось і гэты раён мне здабывае... Новая падзея. Нашы людзі цешцца, ведаюць, што па трубах цячэ густая чорная маса. Нафта ў нас ёсць. Корпус цей гэтай... я не ведаю, таму што я просто зараз пачну па-ўкраінску прасцей чытаць ужо. Гэта трошки збівае насамрэч. З ангельскай складана перакладаць, украінская аптымальна, па тыпу значна прасцей у гэтым сэнсе, але я бы вам пакідаў гэта чытаць, бо я пачну просто збіваць вас. Так, выпрабаванне, што падаецца... І яно ж мелкі, ён уже хутчэй ўсё. Я зараз гляджу на прагляд, не, вы ж ні халеры там не пабачыце. Нашы людзі цешцца, ведаюць, што па трубах цячэ густая чорная маса. Корпус гэтай старой устаноўкі сведчанне выпрабавань, якія выпалі на нашу долю. Але што важней, яна альбо ратунак падчас навальніцы.
Яна уже дапамагла нам перажыць не одну бершую не одну белую цемру і зноў зробіць гэта. У нас ёсць нафта, значыць печ будзе працаваць. Абраць крах дрэдноута, каб атрымаць доступ да кіравання печшу. Пасля ўключэння печы дрэдноута аўтаматычна ператварае нафту у цяпло. Зразумеў. Мне магчыма, мне плюс 60 нафты. Калі ўключу печ дрэдноута, то будзе 30 выкарыстоўвацца. І мне патрэбна месца, дзе яны будуць здабываць ежу. Давайте запустим дрэдноут, калі ласка. Печ пайшла. Запрацаваў. Гледзячы на тое, што ён у дрэнным стане амаль разваліўся, ўсё роўна аб яго можна абагравацца. Печ распалена, у нас дастаткова нафты, каб пакрыць асноўныя патрэбы. Але мароз усё роўна, ну, шчыра кажучы, мне лягчэй з ангельскай. Я насамрэч мне адначасова прасцей і складаней з украінскай. З-за таго, што яна занадта падобная, то я не ведаю толькі я не ведаю слоў некаторых. Я ўсё яшчэ я гасціў ва ўкраіне і шмат разоў, але украінскую ад гэтага я разумею, але сам, як бы перакладаць гэта зноў новыя нейронныя сувязі зараз у мяне фармуюцца зараз, таму што гэта незвычна. З ангельскай я ўжо трошкі прызвычаюся за апошні год стрымоў. Вось, я, можа быць, пераключу назад на ангельскую, паглядзім. Яно зручна, вось, што добра з катсцэнамі украінскімі, мне падаецца, гэта калі ідзе... Што ідзе добра з украінскім, гэта калі катсцэна ідзе, і мне не абавязкова, бо я разумею, што не ўсе размаўляюць, усе ў чаце разумеюць, усе, хто глядзяць, усе разумеюць ангельскую. І катсцэна можа быць значна прасцей, тады вы можете просто чытаць субтытры, бо я ж не буду паспяваць перакладаць. Ведаю я польскую, тая ж самая сітуацыя. Я разумею, але дрэнна размаўляю. Па тыпу, я хоць і жыву ў Польшы, але амаль я не выкарыстоўваю. Вось. І так атрымліваецца, што на беларускай я размаўляю значна часцей, значна больш. Па тыпу 80% свайго часу я размаўляю на беларускай. Вось. А польскую я выкарыстоўваю, можа, 5%. Астатнія 15% прыходзіцца на ангельскую. Вось. Так. Дамы найлепшыя абарону супраць холаду. Трэба пабудаваць яго паблізасці каля іншых дамоў альбо каля самай печы. Нам спатрэбіцца зборная канструкцыя для будаўніцтва. Трохі мы прынеслі з сабою, астатнія спрыйдзецца знайсці у вагонах. Я бачыў, тут быў, вось ты. Да цябе трэба дабрацца. Давайте ламаем лёд далей. Вось гэты кавалак прыбярэм, бо я тут збіраюся скарыстацца гэтым кавалкам, і тут я таксама нейкая... Нам патрэбна здабываць ежу яшчэ, у нас яе не хапае, на жаль. А колькі тут будзе... Здабываем, засталося 40 000. Так мы яшчэ даволі доўга будзем гэта выкарыстоўваць, 94 тыдня. Тут тыдні ляцяць, каб зда. Літаральна, дзень 7, 8... Гэта не тое, каб доўга. Вельмі паскорана ўсё. Зараз яны пачысцяць гэтую тэрыторыю. Нейтральныя адносіны... гэта вось фракцыя адзіна якая зараз. 3000, усе людзі, якія прыйшлі. Мы па тыпу качэўнікі у гэтым сэнсе. То бок мы гуляем за фракцыю, за людзей, якія літаральна займаюцца тым, што падарожнічаюць. Гэта літаральна асноўны сэнс. Яны проста ідуць. Гэта тыя людзі, якія сышлі з гарадоў, я так разумею, што спыняюцца на прыход зімы. Яны спыняюцца каля проста вось, дзе трапіць. Яны ведаюць ужо шляхі і куды можна прыткнуцца часова. Давайте паспрабуем
Паглядзім, як пойдзе з гэтай самай, з ангельскай. Я зараз просто пагляджу. Бо некаторыя словы мяне збіваюць, я іх просто не ведаю. І я нават задумваюся, што яны значаць. Бо на ангельскай я ведаю і не магу перакласці, я ведаю слова, і просто не памятаю, як яго перакласці, але разумею, што за слова. А тут атрымліваецца адваротная такая штука, што я бачу слова, і я магу яго прачытаць, але сэнс мне невядома. Нават не задумываюся. Ну вось, падарожнікі. Таму што мандрыўнікі мне шчыра нічога не гаварыў дагэтуль. Можна камеру, калі ласка, разгарнуць, як была? Мне падабаўся ракурс. Вось, пакінем так. А, тут і шрифт прыгожанькі. Добра. Я пакіну ангельскую пакуль. Калі будзе праблема, то зноў пераключымся. Паглядзім. Вандроўнікі, так, але ж я не ведаў. Штось неяк так шмат змяненняў, і на першую частку настолькі не падобна, што нават не ведаю ці браць. Я скажу, што у мяне тая ж самая праблема з гэтай гульнёй. Я звычайна купляю гульні, і тут я ўпершыню набыў толькі дзеля яе Season Pass сёння. Ну, не Season Pass, божа. Гэты Xbox Game Pass. Вось тупо за яе, таму што дагэтуль мяне гэта не вельмі цікавіла. Я там, ёсць нейкія гульні, якіх я зацікаўлены, але з Frostpunk'ам у мяне настолькі сумневы другім, ён настолькі адрозніваецца, што я не ўпэўнены, гэта зусім іншая гульня, гэта увогуле нават не аб тым гульня. Я не ўпэўнены, што мне гэта падабаецца. Польскай агучкі няма, не, мовы пераключаецца, заўсёды застаецца ангельская, так разумею. Агучка. Так, у нас ёсць раён новы. Давайте пабудуем раён, каб ежу здабываць сабе. Мы можам яе... Давайте. Ага, мне патрэбна нейкая крыніца ежы. А ёсць тут нешта гэткае? Вось тут магчыма. Але ж гэта далёка, каб зда. Альбо тут унізе. Ё-маё. Гульня спыніся. За... Холоду на некоторые наших людей замерзли насмерть. Якого хера вы замерзли? А чому вы тут замерзаете? Тут холодно? Як вызначить? Кабзда. Я просто гляджу і такі, блін, тут столькі ўсяго адразу. Я ўжо тут просто так холодно. Я не бачу, дзе паглядзець, ці холодно тут ці не. Ну, ось у гэтым месцы. Яны замерзаюць у гэтым самым, на працы. Я магу неяк па тыпу дамы? Я так разумею, тут ёсць эфекты раёнаў, што адзін раён уплывае на іншы і дае цяпло, напрыклад. А выдасці да крыніцы цяпла яны ж не маглі, а яны ж качэўнікі. Не, гэта немагчыма, гэта занадта складаненька. Ежу мы зможам здабыць, толькі калі мы лёд расчысцім вось ажно датуль, вось туды ўніз. І то ежа будзе абмежавана 14 000. Ух. Давайте будаўнічы вагон гэты. Што я тут? На што ён мне патрэбны? Вось. На здабычу. А я магу... Вось, а яны быццам бы... Я, можа, нейкую механіку яшчэ ў гульні не разумею. Нагадваю, я гуляю на высокай складанасці адразу. Каб мяне адразу правалілі мы гэта і пайшлі па новай, каб зразумець, што я раблю не так. Будаўнічы раён. Ось он. Мы будзем даставаць зараз падрыхтаваныя зараз... Што? Чаму ўсё яшчэ дамоў не хапае? Ёсць 25... 23 не хапае. Чаму вы іх не выкарыстоўваеце? Ага, 15. Гэта ўсё дае толькі 15? Алера, мне значна больш патрэбна дамоў. Давайте тады яшчэ будаўні... Вось, дастае, цяпло дастае тут. Давайте тады вось так прыкладна зробім. Каб яны сутыкаліся паміж сабой раёны. Каля берага. Так. Вітаю, Лайфэс. Каля берага. А тут я не бачу нешта. Вось она. Каля берага, і мне ж туды ўніз спусціцца патрэбна. 400 000. Ні халеры сабе. Толькі я ж туды спусціцца, мне каб туды трапіць, мне патрэбна абысці вось праз гэты шлях увесь. Я выкарыстоўваю, я магу чысціць лёд толькі каля сябе. То бок, зараз давайте ўсё яшчэ будзем займацца разбіваннем льда.
бо гэта нічога ад нас не патрабуе, толькі просто націскаць. Даволі странная механіка, на мой погляд. Яна быццам бы нічога не дадае адначасова. Яна просто ёсць. Это яшчэ будуецца. Добра. Па тыпу я разбіваю лёд, але неабходнасці ў яго разбівання няма. Ну, я просто буду працягваць націскаць, пакуль усё не расчышчу. Ну, тут няма такога, што я б выкарыстоўваў рэсурс і думаў, куды бы мне гэта выкарыстаць. Не, гэта просто час. У нас не хапае ўвогуле шмат чаго. Усе галодныя, усім так. Матэрыялаў не хапае, нічога не хапае, усе замярзаюць. Гэта атрымліваецца яшчэ 15, а мне патрэбна 23, то бок мне будзе патрэбна зараз зноў яшчэ адзін дом будаваць. А, там гэта ўжо будзе па-за межамі цяпла. Давайте-ка. Ну, давайте вось так. Усё гэта будуецца, займе пэўны час. Мы пачысцілі тут лёд. Давайте яшчэ да нафты гэтай дабярэмся. Знаешь, частцы каньёну можна пачаць разбураць. Там, дзе дрэдноут гэта ляжыць. А, то бок я магу Як яны туды машыны перацягнуць? Свае гэтыя. Так, дакладна. А чмурэць. Я толькі не ведаю, як можна здаравенную машыну вось праз гэта працягнуць. Ну, па тыпу, яны ж нейкія машыны выкарыстоўваюць, вось гэтыя, бачыце? Здаравенныя. Каб пачысціць ада льда ўсё. Давайте пачнем тады лёд яшчэ тут чысціць. Прабярэмся да ежы. Вось гэтую ежу спачатку возьмем, хоць штосьці будзе. Атрымалі доступ да ежы. Мы атрымалі трошкі цяпла і... трэба атрымаць доступ да ежы. Мы знайшлі трошкі цяпла і укрыцця для нашых людзей. Нам трэба звярнуць нашу ўвагу на прыходзячую зямлю. О, зямлю, божа. Цемру. Белую цемру, whiteout. Так, трэба разбіць кавалкі зямлі. Так. Хутчэй. Ну, вось гэта тое, што мы зараз робім. Мы зараз пачысцім гэтую зямлю. І на ёй можна будзе вырошчваць штосьці. Гэта будзе часовым нашым месцам. Усяго 14 000. На першы момант нам хопіць. Там унізе 400 000, што ўвогуле цудоўна. Да іх дабярэмся. Дзякую за падказку, бо я літаральна не заўважыў, што ёсць магчымасць там чысціць. Так. Яна ўсё яшчэ працягваюць, я не магу тут нічога зрабіць. Гэты вагон. Зараз яны яшчэ сабе дабудуюць тут дамы. І тады ўсе будуць схаваны, толькі ежы не хапаць будзе. Цудоўна, давайте чысціць яшчэ. Вось так, каб навокал было яшчэ. І нам трэба ежа. А гэта 3, так? Але ж гэта там будзе холодна. Я не ведаю, ці працуюць тут правілы, як у папярэдняй частцы, што па тыпу, чым далей ты ад генератара, тым халадней, і там нават працаваць немагчыма. Альбо яны ўжо неяк аўтаматычна гэта вырашаюць. Ці я павінен нешта рабіць, каб утрымліваць гэтае цяпло. Паглядзім зараз. Whiteout гэта хутчэй снежная бура. Ну, на украінскай там быў варыянт белая цемра. Ну, па тыпу. Таму што blackout і па тыпу whiteout. Забяленне. Яна там маецца на ўвазе, то бок снежная бура дакладна маецца на ўвазе ў гэтым выпадку. Тут хутчэй цікавы тэрмін прыдуманы для апісання гэтай белай смерці, скажем так. Так, вось гэты раён. Давайте я яго... Я не ведаю, я ж яго не абавязан дацягнуць да самага дрэдноута, правильно?
Давайте я ось так яго пакіну. Калі мне спатрэбіцца для чагосьці спатрэбіцца да дрэдноута дацягнуцца, то халера з ім усё атрымаецца. Белая цемра, цёплы снег. Ну, холодная вода. Супраць элементаў. Кожны дзень вецер уздымаецца ўсё мацней. Так, ён б'ецца супраць нашых будынкаў, аслабляючы нашыя структуры кожным парывам. Без матэрыялаў, каб адрамантаваць гэтыя пашкоджанні, нашыя раёны будуць развалівацца. Чым больш мы будуем, тым больш матэрыял нам спатрэбіцца. Гэта такі сусед, які мы ведаем. Абяцаю знайсці больш матэрыялаў. Зрабілі абяцанне, зараз не ведаю, як буду выконваць. Матэрыялы, як тут здабыць матэрыялы. А чаму я зараз рэзка зні... вось там матэрыялы ёо. А тут па дарозе матэрыялаў няма. Давайте дабярэмся вось да тых матэрыялаў. Па дарозе яшчэ расчысцім яшчэ адно месца да ежы. Завіруха? Не, дык... Справа ў тым, што whiteout незвычайнае слова. І таму, калі гэтае слова незвычайнае для мовы, не выкарыстоўваецца, але сэнс зразумелы, то лепей выкарыстоўваць якраз такі таксама прыдуманыя словы нейкія. Па тыпу белая цемра. Так, у словніку снежная бура і карэктара адным словам. Можна, просто зноў жа whiteout не вельмі звычайнае слова. Ну, па тыпу, не вельмі выкарыстоўваема. Так, хваробы аслабляюць нашы працоўныя сілы. Бла-бла-бла, распаўсюджваецца хвароба, усё больш нашых працоўных не могуць працаваць. Працаўнікі не працуюць. Так. Што дастаткова, каб было ежы, цяпла і... Добра. У нас дамы ёсць. Ежы ўсё яшчэ няма, матэрыялаў таксама няма. Нам трэба гэта ўсё здабываць. Ну, я так разумею, гульня больш арыентуецца на рэсурсы. То бок, здабычу рэсурсаў і арыентуйся, атрымлівай. Карэктар набліжаецца. Ну, добра, што не карэктар. Насамрэч, а то таксама магчымы пераклад, так? Давайте яшчэ да гэтага паспрабуем дабрацца. Але я так бачу, херакнуў раён і без розніцы. Ён ужо працуе. Мне не патрэбна нічога з ім рабіць. Я толькі магу... Так. Я магу толькі... Не, там не апісваецца нешта, эфект на іншыя раёны. Каля яго знаходзіцца... То бок, рэальна ёсць такі эфект. Дайце-ка я зараз... Ці я правильно зразумеў? Ну вось. Жылыя раёны каля сябе даюць яшчэ дадатковы эфект. Яны даюць цяпло. То бок, жылы раён перадасць цяпло далей. Такім чынам, усе жылыя раёны павінны быць адзін каля аднаго, каб распаўсюджваць, перадаваць цяпло паміж сабой. Памятаеце фільм Eraser? Я памятаю толькі фільм Eraserhead. Яшчэ якога там 80-го года. Нешта такое. У нас не хапае ежы. У сэнсе у нас не хапае ежы. У нас жа вось раён. У чым праблема? У нас... гэтага недастаткова. Зразумеў. Давайте тады ўсюды яшчэ тады раён херакнем. Мне падаецца, калі я заблакую, я могу сабе... Я не ведаю, як уся механіка працуе, але я зараз закрыю сам сабе праход вось праз гэтыя кавалкі нейкія. Вітаю, доктор Грун. Дзякуй вялікі. Галаваласцік. І вось Eraserhead гэта ён, а Eraser проста я не бачу. Так, гэта два розных фільма. Так, Фінан Келл, 42 гады, садоўнік.
Садовник? А, ну так, я ж, блин, вирощувати їжу такі, який садовник, нахрен. Ти там кусти подрізаєш, або що ти робиш? Мы былі тут столькі разоў. Гэтыя качэўнікі літаральна ведаюць гэтае месца ўжо добра. Яны ўжо падрыхтаваны да ўсёй гэтай херні. Мы былі тут занадта шмат разоў. Зямля ўжо это самае дэпліцінг. Ну, то бок яе ўжо хутка немагчыма будзе карыстацца. Яшчэ пару разоў і не будзе увогуле сэнсу возводзіць цёплыя дамы, ну, ось у якіх яны вырошчваюць. Не будзе на чым вырошчваць ежу. І ураджай такі нізкі. Мы альбо падымем... А як дадатковыя смены ім дапамогуць? Ну, па тыпу, ты ж не зробіш, не заставіш ежу расці хутчэй, не гледзячы на тое, як бы вы там не працавалі. Вось. Альбо есці менш, альбо больш смен. Так. У нас, магчыма, не атрымаецца запоўніць нашы запасы ежы без дадатковых дзеянняў. Абіраць зараз нам, як у папярэднім часе, нам зараз можа дадуць абраць нейкі варыянт дзеянняў. Давайте паглядзім. Зараз я на паузу пастаўлю. У нас ёсць варыянты па тыпу прыняцця рашэнняў, як у першай частцы. Калі ты такой гаворыш, ну... мы можам фільтр просто паглядзець, добра. А мне гэта не дапамагае. Дзе мой... Такога рэжыма няма, так? Вось ён з'явіўся. Значна зніжае голад. Але ж яны будуць праз некаторы час просто галадаць. Ну, блин, я магу дакапацца яшчэ ўніз туды. Але часовая мера, як часовая мера, калі ласка, ешце менш. Менш рацыёнаў. Каб у нас больше ежы на потым хапіла. Нават калі мы ўніз там злезем, у нас будзе больше ежы на потым. Вітаю, Лепус, вітаю. Як гульня пакуль яшчэ не вырашыў для сябе. Візуальна вельмі прыемна, але, напрыклад, яна настолькі адрозніваецца ад першай частцы, што я бы не параўноўваў іх увогуле. Гэта тыя ж самае, ну, гэта працяг падзей, але гэта зусім іншая гульня. Яна у столькім розным, што было прывабным у першай частцы, яна можа зусім не падыходзіць, ну, гэта для розных быццам бы людзей зроблена. Першая і другая частка. Вельмі складанае пытанне, па тыпу, крутая яна альбо не. Мы за гномаў гуляем? Амаль. Паглядзіце на іх. Вось так яны выглядаюць. Вельмі падобныя на гномаў. Знікла камернасць першай часткі, сетибілдер з раёнамі прапускаю. У мяне ёсць гульня, якую збіраюся заўтра пастрыміць. Я літаральна яе... Я не буду гаварыць пакуль якая. Не, падкажу вам просто. Гэта самае. Іксіон. Вельмі фростпанк, толькі пра космас. У сэнсе камернасці, зажатасці, нейкага раздраю і вырашэння праблем. Гэта літаральны фростпанк з сюжэтам пра космас. Пра каланізацыю. Вось. Я заўтра збіраюся пастрыміць, толькі самы пачатак. Я ўчора пачаў яе гуляць, і яна за яе я вырашыў пагуляць у другі фростпанк і даць шанец другому фростпанку. Вось. Заўтра будзем параўноўваць гэта і Іксіон. Так, што ў мяне? У мяне ёсць. Нам трэба здабываць яшчэ матэрыялы, якія нам патрэбны, каб рамантаваць нашыя дамы. Вось тут. І яшчэ вось тут. Мы яшчэ не дакапаліся тут до конца. Ну, давайте тады вось так. І пачысцім больш тэрыторыю. Раз уж мы тут. А наконт History Untold. Пачакай. History Untold. Зараз хутенька. Я апошнія 3 месяцы увогуле навінкі. Вось тое, што абвясцілі больш за 3 месяца таму, я ведаю. Ara History Untold.
А, я увогуле пропусціў. Нейкая новенькая зусім. Мимо меня прайшла. Раён, зноў жа нейкае раённае будаўніцтва выглядае, не? Ну добра. Здаецца, ад стваральнікаў пятай цывы яна. А, ну блин, слухайте, зараз апошнім часам столькі выйшла, скажем так, не забойцаў цывы, а просто ў тым же жанры Millennium, Humankind, вось гэта яшчэ. Мне падаецца зараз фанатам цывы, як мне, калі б я шукаў нешта, ну я ў цывілізацыю даўно просто не гуляў, але калі б мяне цікавіла, то я бы дакладна паспрабаваў нейкі Humankind, вот, у яго паглядзеў. Не забойцы цывы. Ну, вось канкурэнты самае падыходзячае. Па тыпу для тых же самых гульцоў, якім ужо задзяўбала, для гульцоў цывы, якім задзяўбала цыва, ведаеце, вось прыкладна такое. У чорнае закапванне мёртвых. Ага. Не халеры ў іх звычкі. Куды яны адпраўляюць сваіх мёртвых, гэта ў нафту літаральна. У ямы з нафтай. И осторожно погружають их тіли у темру. Паліва, якое трымае нас цёплым пры жыцці, захоўвае нас і ў смерці. Угу. Кожны раз, калі паміраюць людзі, давер да нас падае. А дзе паглядзець давер? Вольна, скажы ка мне. Давер. У нас не хапае зараз цеплыні. Блин, у нас хутенько. Почекай. 120. У нас за того, что мы побудовали занадто шмат районов, у нас не хапае зараз теплыні. Трошки пу-пу-пу. Угу. Так, наближаецца, яшчэ бачу, наближаецца падзенне надвор'я. Вось яна наша белая цемра. А настрой. А, вось гэта унізе. Давер наш. Падтрымка падарожнікамі. А дзе ваш адносіны? Угу. Нешта не магу паглядзець канкрэтна іх адносіны. Нейтральныя да мяне ставяцца. Ну добра. Вот за цывы зараз дабіваюць апошнюю трэцюю катку у цыве 6 перад цывай 7. На дворе падае хавайся. Ну так, не, справа такая, што цыва апошнія, дзве апошнія часткі цывілізацыі. Ведаеце, патыпу ёсць гульні, у якіх адна частка поўная херня, потым нешта плюс-мінус, і там яна неяк выжывае. У цывілізацыі, я лічу, 5-я і 6-я цывілізацыя вельмі ўдалыя часткі. Як і 4-я таксама. Яны паляпшаюцца, але яны не эвалюцыяніруюць і не эксперыментуюць. Яны эксперыментуюць унутры як бы вельмі абмежаванай, скажем так, структуры сваіх дзеянняў. Яны там дадаюць механікі з раёнамі, прыбіраюць іх, там нешта яшчэ, але глобальна, ну, па тыпу, яны мікразмены адбываюцца. Зразумела, што, блин, гэта ўсё роўна гісторыя цывілізацыі ў іх ёсць, па тыпу, план, па якому яны ідуць, але ёсць, напрыклад, Humankind, які ўвогуле з іншага боку на тую ж самую ідэю падыходзіць. Геймплейна я маю на ўвазе. Клекхорн. 62 года. Глядзіць на сваіх унукаў. Я пражыла поўнае жыццё. Гэта скрывае маё сэрца. Бачыце маленькую Бэці Якаба, якія гуляюць каля вогнішча. Так. Угу. Калі да гэтага дойдзе, старыя ўжо абмеркавалі паміж сабой, калі да гэта дадыдзе, то яны гатовы сысці і пакінуць сваіх дзяцей тут. Некаторыя людзі гатовы ахвяраваць сабою, каб знізіць неабходнасць ежы. Давайте паспрабуем захаваць старых, як зможам. Паглядзім, што у нас гэта атрымаецца. Ідэя чалавек Humankind. Учора мы шумеры, сёння мы інкі, заўтра мы каментарн. Ну, па тыпу, гэта ўсё роўна спроба зрабіць нейкую, ну, нешта новае дадаць да гэтага.
не строгую структуру. Я не ведаю, не памятаю, што за прыкалдэс у Millennium, или альбо як яна, Millennia, мне падаецца. Я не памятаю, у іх таксама нейкая была цікавая ідэя. Я Humankind, калі шчыра, сам не вельмі, ну, мне было бы не цікава з такім падыходам, але і просто гэта нешта новае. Вось таму я ухваляю. Нешта новенькае ў жанр дадаюць і добра. Так, нам хапае зараз матэрыялаў. Добра, адносіны падвышаюцца і давер расце. Давайте сканцэнтруемся на ежы. З ежай у нас пакуль мы назапашваем. У нас ёсць дадатак. Можем до 10 тысяч дадать. Давайте паспрабуем добрацца до вось гэтых вось тюленяў уніз. І будем здабываць ежу адтуль, бо 14 тысяч гэта не сур'ёзна. Раней ці пазней яно скончыцца. А там 400 будзе нашым асноўным. Ага, ресурсы. А гэта у нас што было? Это мы здабываем для будынкаў. Так, яны скончацца раней ці пазней. Давайте нафту яшчэ набярэмся. У нас здабыча. Раён. Ось так. Яшчэ один вагон разбярем і з яго нафту будем забіраць. Тут амаль уже ўсё. Калі на раздзел будет тут снег? О, падзея. Здзіўлены баншы тюленяў. Тюлені, я не могу паверыць сваім вачам. Мы не бачылі іх самага вялікага марозу. Як яны выжылі? Тут хопіць мяса на ўсіх. Мы выратаваныя. Але ці павінны мы забіваць іх, калі Гасподзь выратаваў іх ад канца сусвета? Ну, добрае пытанне, але, блин, калі ты галодны, мне падаецца, у табе ўжо похран. Так, давайте вось так. А, я не могу. Блин. Давайте тады адсюль пачнем. Просто пачысцім яшчэ тэрыторыю. Я яшчэ нафту тую зажадаю забраць. Капца тюленям, так. Не пашанцавала ім тут, блин, тусіць каля нас. На конт. Ага. Неабходнасць у цеплыні падвялічылася. Мы можам разагнаць неякусь? Раней было генератор. Овердрайв ёсць? Ага. Патрабаванне вельмі высокае. У мяне няма столькі цеплыні нават і блізка. І калі я нафты здабуду яшчэ больш, яна ж у мяне не будзе ад гэтага. Ну, это нічога мне не вырашыць. Блин, а што мне рабіць? Як мне падвысіць выраб цеплыні? У мяне ўвогуле пакуль механікі такой няма. Так, тюлені. Патрабаванні ў цеплыні зараз высокія. Ежа у нас... Давайте накапліваць ежу, бо у холод мы там... Нам будзе ўжо не да таго. Набярэмся ежы і можа неяк павыключаем вось гэтыя здабычу ежы, альбо нешта яшчэ нейкі раёны павыключаем, падрыхтуемся да льда. Вельмі маркотна з'яўляцца артасоўшчыкам новай часткі цывы. Куды не пасунешся, рушыць далей, чым за 4х... Рушыць далей, чым за 4х. Нельга рушыць далей, чым за 4х. Ну, у прынцыпе, гэта ж людзі-то і гуляюць дзеля гэтага. Так. Дадатковыя змены. Тюленяў здабываць. Ну, добра. Людзі ж гуляюць дзеля гэтага ў цывы, напрыклад, каб усё яшчэ працягваць ідэю 4х. Так, дэактывавана. А я магу разбурыць? Так, можна разбурыць, і мы за гэта метал атрымаем і яшчэ трошкі канструктарскіх штук. Знішчаем гэты раён. Прыбіраем яго. Што яшчэ я магу? У мяне такой вострай неабходнасці няма. Что тут у нас за падзея? Таямнічы сімвол. Спадчына капітана. Адна з наших каманд па разбіццю льда знайшла замёрзлыя гэта самае рэштункі, не рэштунак, ну тое, што засталося ад чалавека у парванай форме. Скауты Новага Лондона, трэці платун, гэта атрад па тыпу.
групоўка. І у яго ёсць нейкая незразумелы значок. Некаторы з нашых старых гавораць, што ён належыць мілітарыстычнай арганізацыі, калі іншыя гавораць, што гэта мае рэлігійнае значэнне. Магчыма, вы чулі аб гэтым Новым Лондоне раней і можаце створыць гэтыя дэбаты. Можна сказаць, што гэта было... ну па тыпу можна... Пачакайце-ка, гэта ж літаральна Новы Лондон. Мне падаецца, Новы Лондон гэта то, за каго мы гулялі. Ну, мы кіравалі Новым Лондонам у гісторыі першай часткі. Я не памятаю гэта дакладна, але мяркую, што так. Рэшткі. Дзякуй. Рэштункі, я вось. Нешта слова не тое пайшло ў галаву. І там быў у першай частцы, хто не ведае, Фростпанка, была магчымасць абраць паміж двума галінамі такімі самымі важнымі. Рэлігійная галіна і галіна парадку. І вы, у залежнасці ад таго, як вы абіралі, вы атрымлівалі бонусы альбо ў адным, ну там, такія бонусы надзеі, калі за рэлігію, альбо бонусы парадку, калі вы гуляеце за парадак. Вось. У мяне было і так, я і так праходзіў. Таму тут без розніцы, можна сказаць, што мы проста не ведаем. Можна пакінуць гэта, што гісторыя Новага Лондона засталася ў таямніцы. І можна... Ага, і гэта будзе ўплываць зараз на нашу гісторыю ў будучыні. То бок мы, як быццам бы, можа, ну, трошкі зменіць гісторыю, залежыць ад таго, што мы абярем. Можна абраць, што па тыпу мы... я таксама праходзіў без абірання альбо парадка, альбо рэлігіі. Таксама у мяне была такая калонія адзін раз. І мы можам пакінуць гэта па тыпу невызначаным. Давайте пакінем невызначаным, няхай станецца ў сярэдзіне. Мы зараз разборам гэты раён. Я так разумею, што гэта трошкі знізіць неабходнасць у цеплыні, не? Тэхналогіі жа мы ніякіх не можам пабудаваць. І тут увогуле дзіўна з раёнамі з-за таго, што яны час ад часу вызначаюцца проста за мяне. Што я магу будаваць, што не. Так, вось тут у нас не хапае будаўнічых. Давайте здабудзем яшчэ трошкі будаўнічых префамс. Гэта па тыпу... Не памятаю, не памятаю слова, але гэта падрыхтаваныя кавалкі, каб адразу выкарыстоўваць. Панелькі, карацей, вось як працуюць, вось з панелек адразу на згатовых кавалках нешта будаваць. Так, вось яны пайшлі. Здабываць 730 тыдняў цюленяў там будзе. Цудоўна. Я канструктор па тыпу такога. Я проста не ўпэўнены, якое б слова такое выкарыстаць, каб яно без таго, каб лезці ў слоўнік, я так не ўзгадаю слова. Так, то 2 чалавекі захварэла. Вы што цікава, зараз мы ўжо гэтым мікраменеджментам не займаемся. Мы 2 чалавекі захварэла, яны там, калі ў нас будзе дастаткова рэсурсаў, то яны выздаравеюць без нас. Мы на гэта не ўплываем. У нас толькі раёны, мы прымаем нейкія вельмі глобальныя рашэнні. Дарэчы, прынц Чарльз чымсьці нагадвае цюлені. Супадзенне. Каралеўская сям'я, цюлені, гэта ўсё вы прыдумвалі, гэта ўсё тэорыя змовы. І зараз з'яўляецца прынц Чарльз, і такі гукі цюлені пачынае рабіць. Так, ежа у нас запасы павялічваюцца. Мы можам накапіць реально на 10 тысяч, поўныя запасы набраць. Нам трэба накапіць 40 тысяч? А як я накаплю 40 тысяч? У мяне ж няма куды складваць іх яшчэ. Тут сказана, за 35 тыдняў набярыце 40 тысяч ежы. Дзе я павінен яе хаваць? Калі паглядзець тут запасы, то ў мяне до 10 тысяч гэта толькі будзе. Стюжан наближаецца. Людзі ў лагеры напружваюцца, яны бянтэжацца, што мы не набярэм дастаткова ежы, каб падрыхтавацца. Нашыя паляўнічыя прапануюць забіць застаўшыхся цюленяў, яшчэ і мелкіх, і, ну, па тыпу жаночых особей, каб проста здабыць ежы сабе дастаткова. Гэта дазволіць нам сабраць значна больш ежы.
Але гэта можа знішчыць апошнюю калонію гэтых істот на зямлі. Раней перад гэтым старыя прапанавалі сысці увогуле з у снег літаральна, каб пазбавіць нас неабходнасці траціць больш рэсурсаў. Гэта знізіць колькасць рацыёнаў. Я не ўпэўнен, мне падаецца, мы можам за 35 тыдняў накапіць гэтай ежы яшчэ. Я думаю, яшчэ тады мы можам пабудаваць адно месца здабычы ежы і мы набярэм больш. У нас зараз 3 іх, можа 4 яшчэ адчынім. І можам паспеем. Адзінае, што я не разумею, куды я павінен складваць яшчэ гэтую ежу. Сховішча. А як іх пабудаваць? Я пакуль яшчэ не бачыў нейкай кнопкі на гэта. Вітаю, Рабануха. Пакуль вучымся, як гэта працуе ўсё. Давайте скажам, што не будзем... мы ўсё будзе ў парадку. Нечага там гэта. Вось, у мяне 3 раёны ёсць. Ежу дае. І ўсё. Па тыпу, як я сховішча пабудую? Гэта мне сховішча не дае. Гэта мы ўжо здабылі штуку. Гэта, давайте, вагон з яшчэ прадметамі, гэтымі префабамі. Матэрыялы дадаткова. Матэрыялаў у нас хапае трошки. Запасы нават набіраем. Вось да бліжэйшай ежы яшчэ можна дабрацца. Давайте туды пракапаем лёд. Яшчэ там пачнем здабываць. Ніякага экстрэмізму. Не, там была прапанова не падаць у крайнасці. Так. Што мы можам? Я не разумею, як павінны працаваць, як тут сховішчы працуюць. Яны проста, вось, мае 3 варыянты таго, што я магу будаваць. Раён здабычы, раён ежы і раён дамоў. Усё. Так. Недастаткова працоўнай сілы. Больш раёнаў мы не пабудуем. Вось, зараз яна мне прапанавала хабы, і на яго патрэбна працоўная сіла. Халера ж ты, што ж ты будзеш рабіць, а? Мне атрымліваецца, мне патрэбна нешта... А як жа ж вас-то, халера? Пачакайце-ка, тут нафта здабываецца. Блін, я не разумею. Нешта мне... Ты здабываеш у нас колькі? 60... 60 і 60. Добра, гэта тое, што нам патрэбна. Я не магу ад яго адмовіцца. Тут амаль скончылася ежа, і вось тут мы і скарыстаемся гэтай працоўнай сілай, якая тут вызваліцца. Мы возьмем яе і пабудуем сховішча. Сховішча нам патрэбна ўжо літаральна зараз. Халера. Давайте спынем вось гэтых хлопцаў, калі ласка. Дэактывуем раён. Часова. Возьмем вось вас. І гэта будзе нашым месцам, дзе мы будзем схоўваць яшчэ рэсурсы. Недахоп схем. Недастаткова рэсурсаў да наступнага будаўніцтва. Я ўжо гэтым займаюся, вось тут праца ідзе. 2 разы по 15. Так, мне проста патрэбна, я ўжо прадзяўбаў. Зараз вось 9600 набіраецца, і ўсё, і кабзда. 10 000 гэта максимум, які мы... Я толькі зараз сказаў, што ў нас месца скончваецца. Калі б я мог раней пабудаваць... можа яно было, просто я не заўважу. Можа быць, яно тут было увесь час. Колькі яно дае? Яшчэ раз. 15, так, дакладна 15 000. На будаўніцтва мне тут не хопіць. Мы потым вырубім гэты будынак і пабудуем яшчэ адзін хаб.
Это покроковая стратегія? Не-не-не, гэта реал-тайм з актыўнай паузай. Наша мэта выжыць у... Мы падрыхтоўваемся зараз да прыхода снега, вялікага белага снега. Холоднага. І у нас не хапае ресурсаў зараз. Ну, па тыпу мы недастаткова падрыхтаваныя. Так, гэтая штука дабудавана. Тут у нас будзе зараз ресурсаў набярэцца на новы хаб. На новый хаб патрэбна 80 матэрыялаў. Мы літаральна набіраем 80 і адразу будуем... Вось, мы набралі. Включаем гэта. І будуем адразу хаб наступны. Ёсць. Выратаваліся. Калі пабачыў, мне падалося, што реал-тайм стратэгія, а кажуць, што City Building Survival. Гэта City Building Survival. Гэта выжыванне з кіраўніцтвам горада. Вось і ўсё. Вы ўсё яшчэ... Чаму Survival? Таму што вам прыходзіцца... Вы займаецеся кантролем сваіх ресурсаў, якія бясконца скончваюцца. Так, ежы. 26 тыдняў. Мне бы выключыць нейкі раён. Можа матэрыялаў? Не, давайте... Нафта мне патрэбна. Што такога зрабіць? Вітаю у суполцы Гоман Лайв. Я бы уключыў вось гэты раён, але ў мяне няма працоўнай сілы, я так разумею, так? А, не, ёсць. Пачакайце, адкуль у мяне працоўная сіла? Я ж толькі што не хапала. Што за халера? Здабыча пайшла у 3 раёны. Гэтага ж ні халер не хопіць. Засталося 24 тыдня. У нас 12 тысяч зараз. Так, і што мы можам зрабіць? А чаму у нас невялічкі голад ёсць? Гаворыцца, што ёсць невялічкі голад, але ж больш для інфармацыі. Але ж у мяне ежы хапае? Дзіўна. Стабільна. А, стабільна, то бок яно ёсць, але нічога ні дрэнна, ні добра. Усё ў парадку. Так, у нас ёсць невялічкае месца, дзе мы можам яшчэ здабываць ежы, але працоўнай сілы аніякай не хопіць. І у нас не хапае нават ресурса для таго, каб пабудаваць. Ці хопіць мне? Ось гэта будзе скончвацца. 45 ежы, 80 ежы. 45 ежы. Так паглядзець і... Тут вельмі залежыць ад таго, што будзе з гэтым месцам далей. 15 тысяч у нас ёсць. За 3 тыдні мы набралі 3000 прыкладна. Прыкладна. А гэта значыць, што мы ні халера не паспяваем. Таму што ў мяне будзе затрымка, як толькі тут ежа скончыцца, мы можам уключыць гэты будынак, працоўную сілу. А можа мне зараз працоўнай сілы на гэта хапае? Хапае. А што ён гаварыў, што мне працоўнай сілы не хапае? Нейкая дзівосна. Добра, зараз мы тады атрымаем дастаткова ресурса, схем для будаўніцтва і, ну, канструктара гэтых для будынкаў. І мы тут пабудуем яшчэ одну ферму. І з яе пачнем здабываць таксама. І можа паспеем тады. У нас застаецца 19 тыдняў. Колькі мне патрэбна на ферму? На ферму мне патрэбна 200 працоўнай сілы і 140 вось гэтага ресурса. 200 працоўнай сілы у мяне будзе, калі я адключу гэты будынак. Ну так, добра, то бок мы чакаем, пакуль набярэцца яшчэ раз 140 префабаў і будуем тут яшчэ одну ферму. І тады мы ўсё выцягнем. Тут ежа таксама скончыцца, халера. Давайте тады, калі запасны план. Зараз уже паўсюль просто паскончваецца. Блин, няма людзей, якія бы расчышчалі лёд. Зразумеў, усё ж такі ресурс выкарыстоўваецца на расчыстку гэтую. Ёй трэба было займацца, пакуль была магчымасць. Гэта, калі што, высокая складанасць, адразу я яе ўключыў. І я не ўпэўнены, што, ну, нармальна будзе, калі я не спраўлюся.
прынцыпе, чакана. Зараз ужо шмат чаму навучыліся. Так. Што мы можам? Ну, чаканне. У нас самая моцная рэч, якая ў нас зараз ёсць у запасе, гэта нашае чаканне. Я магу паскараць, так? Я магу паскараць. Трошкі паскорымся. Прыкалдесны эфект. Это пераключаю хуткасць. Кайфово. Яна ўсё яшчэ стылёвая. Мне стыль першы падабаўся больш, таму што нафтавы такі брудны, ён неяк па тыпу нафта на снезе, ну такое сабе мне камбінацыя. Але геймплейна яшчэ пытанне. Яна настолькі адрозніваецца, што ў мяне ўсё яшчэ дысананс, што яна нават і блізка не падобна. Засталася 13 тыдняў. У нас хапаем префабаў. Ой, блин, не-не-не, спыніся. Ось, спынілі. Гэты будынак. І адразу будуем яшчэ одну ежу. Я там дадатковыя смены паставіў, і гэта была памылка. Так, яны зараз там пабудуюць. Гэтаму будынку ўжо капзда. У нас ёсць 22 000, і мы не паспяваем. Мы ніяк не паспеем. Давайте дадатковую смену поставим. Ось тут. Додатковые смены. Это уже все равно скончили, тому... Давайте. Придется працаваць. Не то, як значна, калі шчыра. Дадатковыя смены і яшчэ толькі з плюс 80 яно давала, яно зараз дае дадатковых плюс 20. Это нічога ў параўнанні. Зараз на паузу поставим. Тут 56. Ну, то бок невялічкі зусім адсотак. Гэта прыкладна... Ну, не, яно значна, але не настолькі, наколькі хацелася. Так, гэта дэактывавана. Яно і так дэактывавана. Так, гэта мы хутчэй не пабудуем. Давера у нас упаў у 0 просто. Забіваць тюленю ці отпусціць старых. Ні тое, ні другое. Паспрабуем і тое, і другое зрабіць адначасова. Так. Ежа. Нам больш не давяраюць. Нам патрэбна... У нас ёсць 15 тыдняў, каб падвысіць адносіны да нас. Угу. Давер. Ну, вы бачыце. Давера ніякага мы не маем зараз. Ну, вы бачайце, што рабіць. Ежы-то няма. 9 тыдняў. Не выглядае, што мы паспеем. Выглядае, што нам прыйдзецца перапачаць зноўку. Бо я спачатку не ведаў, што можна было з гэтага боку моста выкапваць. І тое, што мне патрэбна было рэальна капаць і капаць лёд. Ну, ва ўсе бакі, як мага хутчэй пашырацца. Вельмі агрэсіўна. Вельмі агрэсіўна пашырацца. Я яшчэ разбіраўся з механікамі, пакуль час шоў. Карма за тюленем. Дык тюленяў я ж не забіваў. Ну, па тыпу я забіваю зараз столькі, сколькі неабходна. Уся калонія застанецца жыць. Таму што наша альтэрнатыва была забіваць усіх адразу. Ну, па тыпу проста вычышчаць іх. Гэта падвысіла бы нам колькасць ежы. Так. Уры вярталіся ў дрэдноўт працаваць. Пум-пурум. Ну, і выглядае 6 тыдняў не набіраем мы. Яшчэ 10 000 не дабіраем. Зараз перапачнем. Просто буду больш актыўна, агрэсіўна пашырацца. Тым больш, што я разбіраў, я літаральна сядзеў і раёны разбіраўся, як працуюць. Туторыялы тут, ну, яны, можа з-за таго, што я высокую складанасць паставіў, і яны такія, ну, значыць, ты ведаеш, што ты робіш, і ўсё ў парадку, давай херач. Ось, давайте паглядзім, што адбудзецца, зараз паскору. Это максімальная хуткасць зараз. 4 тыдні, і мы трошкі не паспяваем. Нам не хапіла бы яшчэ 5 дадатковых тыдняў дзесьці. Менш за тыдзень засталося, 34 000 мы набраліся. Падрыхтоўка скончана. Будынкі па-за межамі гэтага самага
Ух. Мінус 830. Цяпла не хапае. Ну што, мы перажываем гэта? Альбо гэта лічыцца, што ўсё, гэта гейм-овер. Хаос і голад. Ну ўсё, мы не выжылі. Працягвалася навальніца і стала вядома, што нам не хопіць ежы. Ну, некаторыя забілі саміх сябе, каб даць астатнім шанец выжыць. Некаторыя спрабавалі кантраляваць запасы ежы гвалтам. Канфлікт і вырваўся наружу, і гэта толькі пазбавіла нас прыпасаў, якіх і так не хапала. Ну добра. Упс. Добра, давайте зноў жа гісторыя. Я пачну новая гісторыя. Зноў жа, ўсё яшчэ я пакіну высокую складанасць, не буду Iron Mode ставіць, бо я яшчэ разбіраюся ў механіках. Таму што я так разумею, што яшчэ за самых галоўных механік мы яшчэ нават не бачылі, гэта толькі самае базавае, пабудаваць вось гэта. Can you hear us? Captain! Do you hear us? A generation ago, we fled, Я пакіну яшчэ раз, каб crumbling прайшоў ролик. Ён не вельмі доўгі. I held New London together. United, we survived 30 years of whiteouts. But the world around us is dead. Empty. Right for taking. The city stories. Vestas. Merely surviving is not enough. We have to expand. After all, it's us who survived the end of the world. Yes. Now what? Трэба проста за тюлень бегчы адразу і з ежы. Згодны. Яно па тыпу у гэтым і момант навучання. Зараз нам вельмі не хапала, я пакуль... Я скажу, я рэальна прадзяўбаў вельмі шмат часу толькі на тое, каб разабрацца, як там раёны пабудаваць. Напрыклад. Для тых, хто, можа, толькі далучыўся, гэта толькі самы пачатак, гэта самая першая місія, у якой нам патрэбна. Мы гуляем за качэўнікаў, за вандроўнікаў, якія літаральна ўжо праходзіць праз гэтае месца ўжо не першы раз. Гэта перад намі стары дрэдноут, які прывозіў, адні з такіх дрэдноутаў прывозілі генератары з першай частцы. Генератары, дзякуючы якім атрымлівалася выжываць народам. Мы зараз возьмем і скарыстаемся гэтым, мы спрабуем перажыць як бы дрэннае надвор'е каля яго. Гэта яны ўжо рабілі некалькі разоў, гэтыя вандроўнікі, і зараз мы паўтарым гэта зноў. Так, бярэм адразу, я ведаю, як усё працуе, таму мы бярэм адразу да нафты ідзем, вось так. Мне спатрэбіцца яшчэ вось гэта. Адразу. Я не магу сабе назначыць яшчэ адну. Магу, вы глядзіце. Я магу тады набіць сабе вось так шлях. Калі яно не расчышчана, я яшчэ гэтым скарыстацца не магу, але я магу адразу шмат працэсаў запусціць. Ачмурэнна. Па тыпу, усё настолькі прасцей становіцца. Нам трэба ачысціць тэрыторыю для дамоў. Мы гэта зробім
Давайте яшчэ одним працэсам. Ось так. Пабудуем раёнчык. Чым я зараз займаюся? Яны расчышчаюць зараз лёд у 4 месцах. Расчышчаюць лёд вось такімі велізарнымі машынамі, каб на іх можна было хоць штосьці будаваць, то бок дабіраюцца да зямлі. Зразу зусім па-іншаму. Вось я думаў, што гэта можна толькі адзін працэс запускаць, альбо нейкія абмежаванні. Не-не-не. Пакуль працоўнай сілы вам хапае, херачце просто. Я магу яшчэ некалькі такіх запусціць. У мяне яшчэ ёсць месца. Можа туды да ежы дабяремся яшчэ. Ужо калі, ну, таму што зараз самы момант, калі жаданне нешта зараз выкапваць, то мне падаецца, гэта лепей моманта просто не будзе. Я зараз вось сюды просто расчышчу яшчэ дадатковай тэрыторыі. Мог бы просто працягнуць уніз. Ну ладно. Так, адначасова скончылі паўсюль. Я спыняю зараз. І мы адпраўляем далей. Нам спатрэбіцца, можа, нафта тут. Сюды. Тут у нас ёсць ежа. Тут мы да матэрыялаў дабярэмся. І... Ну, давайте больше просто, потому что можем. Давайте адразу да ежы вось туды пойдзем. І калі з-за таго, што у нас расчысцілі тут. Выкарыстоўваюцца матэрыялы. Выкарыстоўваюцца матэрыялы. Я думаў, што не. Чысціць усё ж таки так нагла нельга. Выкарыстоўваюцца вось гэты металы, кавалкі металаў, але іх па 20 кожны тыдзень дадаецца. Не той, каб шмат. Так, яго зараз не хапае на будаўніцтва. Я малайчына. Упс. Дзе яго магу яшчэ... Яго магчыма асабіста здабываць? Не, яго немагчыма здабываць. То бок гэта проста кавалкі металу, якія людзі паназдабываюць, гэта мясцовыя грошы. Вось. Ну, добра тады. Зараз просто пачакаем на холодзе. Нам патрэбна ў першую чаргу генератор запусціць. Гэта здабыча. Блин, давай цяпер пачнем, можа. Ёсць магчымасць адразу загрузіць. Гэта літаральна вось зараз, мне падаецца. Вось гэта як... Не, пачакайце-ка, гэта было даволі даўно. Перазапушчу я поўнасцю тады... Я занадта агрэсіўна ўсё ж. Занадта агрэсіўна. Гісторыя, пралог. Будзем ведаць. Гэта карысная інфармацыя. Ужо ролик глядзець не будзем. Can you hear us? Captain! Так, тады зараз за самым неабходным. Ежы нам спатрэбіцца шмат, і ежы будзе не хапаць. Таму мы зараз канцэнтруемся толькі на нафце зараз, здабычы нафты. Нам спатрэбяцца гэтыя вось матэрыялы. Давайте вось так. Нам спатрэбяцца дамы, каб яны не хварэлі. Нам тут нам трэба яшчэ будзе расчысціць вось зараз. Вось так тэрыторыю давайте. Тут я пабудую... Ну, зараз яны пачысцяць, і зараз пойдзем за ежай адразу. Вось так. За 2 месцамі ежы, бо чым больш, тым лепей зараз. Толькі галоўнае не занадта з гэтым. Зараз спецыяльна туды далей правядзем. Усё, на гэтым спынімся. Я думаю, што там ніякіх рэсурсаў гэта ад нас патрабаваць не будзе, але, ну, нормально. 88 тыдняў. Не, гэта лёгка робіцца. Мы зараз усё лёгка зробім. Вітаю, меня, Егорый. Что такое? Добра. 4 гэтыя месцы зараз вызваляцца. Я трошки паскору. На паузу. І зараз нам патрэбна раён для здабычы. Раз.
Блін, мені вдається там помилочку трошки зробив. Так, я... А, ні, все нормально. Все нормально, повинно хапіть. Яшчэ один район для здабычы. Яшчэ... Метый горы, ты стаміўся? Чым я магу табе дапамагчы? Вось, і на гэтым моманце у нас перастала хапаць гэтых самых металла гэтага, грошыкаў мясцовых. Зараз яны здабудуць нафту, і мы уключым, пачнем ставіць дамы. Ёсць, давайте здабычу. Зараз мы ўсё тут парашаем. Ежы мы пакуль здабываць не зможам. Дамы нам таксама, альбо адразу пачаць з ежы. Няхай мёрзнуць. Давайте з ежы пачнем. Няхай пакуль памёрзнуць. Чакаем. Нам патрэбна, ну па 20 у тыдзень прыбывае, так? Нам бы яшчэ... давайте працягнем. Зноў жа, блин, гэта металлу гэта патрэбна. Алера. Я бы хацеў адразу да тюленяў дабрацца туды, уніз у самы. І дамы пабудаваць. Ну, тюлені, мне падаецца, матэрыялы ўжо пайшлі адразу. Вось, пацякла нафта. Мы можам уключыць... Ну, гэта выканае нам квест. Але сэнс? Дамы хаця бы якія пабудаваць. На іх патрэбна 60. Ну, чакаем. Таму што... Мы можам запусціць гэта самае, наш Dreadnought. А чаму такое высокае патрабаванне? У нас жа... Вы не можете працаваць, пакуль жылых дамоў няма, альбо што? Я неяк не разумею гэтай логікі. Таму што здабыча мінус 60. Плюс 60 і мінус... Я ўсё зразумеў. Цяпла не хапае, а нафта ёсць. Запусціць дамы. Ёсць. Район ё. Мой можаш дапамагчы, але неяк потым пра гэта. Ну, кажы. Але што? Так. Я ж так не ведаю. Так, добра. Панялі. Думаем. Мне спатрэбіцца, у мяне не хапае зараз металла, каб дабрацца да тюленяў. Дамы першыя пайшлі, давайте ўжо ўключым адразу генератор, не будзем зацягваць з гэтым. Пайшло. Запусцілі генератор, пайшло цяпло. Матэрыялаў вельмі не хапае. Матэрыялы бліжэйшыя вось там. Наколькі памятаю, так, яны бліжэйшыя. Да іх трэба яшчэ дакапацца. Матэрыялы дазволяць нам падтрымліваць будынкі ў працоўным стане. Працоўная сіла у нас хапае, будзем гэтым карыстацца. Адзінае, што я не чакаў, што такая праблема будзе з вось гэтымі... Ну, вядома, блин, да. Я бы здзівіўся, калі б я не бескантроль... Я ўсё думаю, я самага пачатку такі палічыў, што лёд я магу расчышчаць увогуле бескантрольна і нішто мне не замінае. Я не паглядзеў на кошт. Ага. Так, ежа тут будзе. Унізе я яшчэ не здабываю, не выкапаў да тюленяў. Давайте вось так. У нас паўсюль было. А часцем тут
ада льда. І там пабудуем ежу яшчэ, здабычу ежы. Тюленяў будем забіраць сабе. І як толькі накопіцца, мы пабудуем яшчэ адзін раён дамоў. Нам спатрэбіцца яшчэ іх некалькі гэтых раёнаў. Давайте. Тепла хапае, нафта пакрыху пачынае сыходзіць. Ён разганяецца, гэты дрэдноут, альбо што, ён пакрыху патрабуе ўсё больш і больш нафты. А, па тыпу, чым больш, можа, я дамоў будую, тым больш ён патрабую. Давайте дамы. Так, гэта ёсць і... Давайте пацвердзім. Вось іх прапанова. Зямля, мы амаль ужо выкарысталі ўсю зямлю. З-за таго, што яны тут шмат разоў праходзілі, зямля пакрыху ўжо, глеба ўжо проста, ну, якасці ніякая, і ежа амаль не дае. Ураджае ніякі. Так, яны яшчэ не скончылі тут чысціць лёд. Дзіўна трошки чысціць лёд, блін, на льду. Калі выцішыць тут увесь лёд, тут жа вода павінна застацца. Так. Добрая калонія тюленяў. Да яе нам яшчэ 40 кавалкаў метала. Народ замярзае. Вось будзе зараз раён. Нас пытаюць па квесту пабудаваць толькі 2 раёны. Я вось гэтага не вельмі разумею. Нам жа, яны ж усё роўна, там жа месца для аднаго яшчэ раёна, ну, лепей пабудаваць яшчэ адзін, інакш будзе не хапаць. Давайте, можа, паскорым. Оп, у нас якраз трошки паскорыў, і ўжо нам хапае. Здабываем ежу тюленяў нашых. Пачынаем. Няхай будуюць дамы. І адразу... Вось, мы пачнем будаваць сховішчы для ежы. Хуценька. Толькі яшчэ адзін раён, я так думаю. Лепей было бы набраць яшчэ адзін раён. Так. Мінус 9 па... Яны замярзаюць там. Давайте. Наступны яшчэ адзін раён дамоў. Чакаем. Ось, хапіла зараз ресурса. Дамы. А, тут няма месца. Альбо я магу просто... Тут жа ёсць месца, так? Дадаткова яшчэ цяпла будзе. Я неяк не зусім разумею зараз, як працуе сістэма цяпла. Яна быццам бы дае бонусы ад раёна к раёну, але ж быццам бы раён павінен... Давайте-ка я спрабую. Гэта літаральна для праверкі. І, на жаль, гэта будзе трошки мне зараз перашкаджаць. Нет, давайте-ка назад. Вось так. Не. Раз, два, три. Ага, блин. Як бы вас так зрабіць? Ну, давайте вось так пойдзе. Просто пачышчу. Вось так тэрыторыю. Выглядае так, быццам бы, чым больш, калі у вас ёсць адзін раён, суседні раён з дамамі, лепей, каб яны былі такімі стужкамі, ланцужкамі выцягнутымі. Такім чынам, атрымліваецца, яны будуць перадаваць паміж сабой больш цяпла. Таму што, па тыпу, адзін раён дае бонус суседняму раёну. Тут сістэма раёнаў нейкая ёсць. Але пакуль я базава бачыў, толькі дамы даюць цяпло проста суседнім раёнам. Зараз, калі я пачысціць гэтую тэрыторыю, я вось так правяду ланцужок дамоў, і павінна быць больш цяпла. Па ідэе, калі я правільна ўсё зразумеў. Таму што зараз яно нешта, ну, такое сабе. Так, тут у нас здабыча пайшла ежы, калонія, і нам лепей было бы... Вось, мы пачалі накапліваць ежу. Цудоўна. Але ж матэрыялаў зараз не хапае, трэба матэрыялы яшчэ пачаць здабываць. Усяго не хапае бясконца.
Цудоўна. Выжываем пакуль. Нам не хапае, у нас не запоўніцца. Так, нам трэба будаваць. Ай, блін, яшчэ чысціць тут лёд. Давайте вось тут пачысцім яго. Тут мы будем будаваць наши хабы з ежай. Адразу іх пабудуем, бо у нас будзе зараз, як у папярэдні раз, у нас набярэцца амаль пад 10 000. Яны ёсць, яны даступны з самага пачатку, толькі гульня мяне паведаміла літаральна ў апошні момант, калі ўжо месца скончылася. Не было магчымасці пабудаваць, адрэагаваць на гэта. Так, што у нас тут? Супраць элементаў, вось. Не хапае матэрыялаў. Мы збярэм больш матэрыялаў, не бянтэжцеся. Іх павінна потым пачаць хапаць. Гэты вагон амаль разабралі поўнасцю. Ці варта мне нафту яшчэ пазбіраць? Дамы, вось зараз ідэю зараз паспрабую сваю. Так, ёсць, можна атрымліваць больш бонуса, калі ты будуеш раёны адзін каля аднаго. Было бы добра падумаць, як можна сабе яшчэ нейкія, як іх маляваць так, каб яны былі эфектыўней. Але гэта пытанне яшчэ вялікае. Ёсць. І нам не хапае толькі 50 вось гэтых металаў. Зараз паскоримся. У нас ёсць дастаткова матэрыялаў. Паскараем. І адразу наскокнула колькасць. Будуем. У нас 2000 зараз накапілася. Давайте адразу вось сюды. Это будзе наше сховішча ежы. Сімбаль. Мы ўжо рабілі гэты выбар. Гэта выбар таго, як скончыў існаваць Новы Лондан, калі мы гулялі ў першую частку. Я зараз аберу варыянт, што Новы Лондан, мы не ведаем яго гісторыі, яна таямнічая для нас. Там было два шляхі, за парадак і за рэлігію. Калі так груба гаварыць. Вось. І быў трэці варыянт не абіраць шляха такога сабе, ніякага перка для горада. І гэта ўплывала на тое, як вы будете, сюжэтна, скажем так, скончваць гэта. Нашы людзі замярзаюць, даць больш цяпла. Зараз яшчэ будынак зробяць. І павінна хапіць. Усе павінны быць у цяпле. Занадта холодно. Так. 30 чалавек замерзло насмерть. Мне не падабаецца. Нам бы нафту яшчэ здабываць, так разумею, было бы добра, правильно? Давайте мы гэта і зробім. Разаб'ем тут лёд. Зноў не хапае трошкі метала. У нас усё ўпіраецца ў яго. Здабычы ежы пакуль, мне падаецца, недастаткова. Трэба падвысіць колькасці. Атрымліваецца яшчэ. Так, мне метала не хапае нават, каб дабрацца тут далей, правильно? Не, ёсць, вы глядзіце. Мне толькі дачакацца проста яшчэ метала гэтага. І будзе яшчэ больш ежы. Яны займаюцца тым, што яны хаваюць сваіх мёртвых у нафце. Вось такая цырымонія пахавання ў іх. Вось яны, нафта іх ратуе, і ў нафту яны і адпраўляюць сваіх памёрлых. Такая вось у іх традыцыя. Трошки паскараем. Ёсць. Можна здабываць ежу. Я думаю, адразу пракапаць. Зноў жа метала гэтага не хапае. Зноў усіх абагрэлі. Цудоўна. Гэты будынак скончыў сваю працу. Давайте разбярем яго. Ён нам яшчэ спатрэбіцца. Рэсурсы з яго. Металаў не хапае. Металаў, не металаў, а гэтых канструктараў, карацей. Гатовых кавалкаў для будынкаў. Нам спатрэбіцца іх больш. Паскараем. Што там адбылося? Вось, старыя прапануюць самі сысці у пустыню, гэтую пустэчу ледзяную, каб даць магчымасць астатнім накапіць дастаткова ежы.
Мы паспрабуем выратаваць усіх. Можа, у нас не атрымаецца, але выглядае так, што гэта ўвогуле цалкам магчыма. Нам толькі патрэбна павялічыць колькасць ежы, якую мы здабываем. Я думаю, што нам трэба метал. Вось гэта адсюль. Ну, не ведаю нават. Вось 2 гэта кавалка. Нам яго спатрэбіцца больш. Паскараем. Металла з'явілася трошки больш. І выкапаем сабе шлях адразу... не хапае працаўнікоў. Пачынаецца вось гэтая праблема, што недахоп працаўнікоў. $10 000 мы набралі, 48 тыдняў засталося. Мне падаецца, зараз мы паспяваем. Адзінае, што мяне бянтэжыць, зараз хутенька гэтая ежа скончыцца. Так, я магу зараз выкапаць. У мяне хапае зараз людзей, каб пракапаць далей. Мне падаецца, адсюль мы можам дацягнуцца, так? О, не ў адзін заход. А знізу? Не, хутчэй за ўсё не. Але бліжэй. Давайте вось так. Прокопаем. Ёсць, раскопали. І мы зараз яшчэ раз раскопаем. Давай. Я пойду адразу ўніз. У нас, магчыма, калі што, у нас будзе блізкі шлях да ежы яшчэ дадатковай. Няхай паскарэнне. Бярем, будуем яшчэ раён на ежу. Цудоўна. У нас будзе яшчэ одно месца для здабычы ежы. І мы такім чынам будем падвялічым яшчэ выраб на некаторы час. 60 замерзл до смерти. І чаму вы замерзаеце до смерти? Я не разумею. Нам же хапае нафты, так? Ці мы можам здабыць больш нафты, і тады нам будзе хапаць, ну, яна будзе цяплей грэць. Людзі проста паміраюць. Давайте раён на здабычу яшчэ вось гэта пабудуем. Можа, я рэальна памылка? Я не ўпэўнены, як механіка працуе. Захаванне аўтаматычна адбываецца. Хваробы нас аслабляюць. Ну а што зрабіць, блин, холодно, людзі. Што я зраблю з гэтым? Так, набліжаецца. Набліжаецца 38 тыдняў. Па ежы выглядае няблага. Здабыча ежы павялічылася. Я магу неяк сачыць? Можа, тут ёсць нейкія графікі, якія падказвалі, як у мяне прагрэс. Ведаеце, што я забыўся? Вось гэтае месца. Так. Пауза не зняў. У нас не хапае людзей, якія бы... У нас не хапае месца, куды хаваць яшчэ ресурсы, прыпасы. Так, я магу зараз яшчэ один хаб пабудаваць. Так, ёсць, цудоўна. Зараз справімся. Я вось тут яго пабудую. У іх каларыфера не, выглядае, што не. Не хапае, ось. Зараз нам сказалі, што няма куды хаваць ежу. У нас яе столькі ўжо. Вось зараз мы пабудуем. Оп. Цудоўна. Пабудавалі. Гэты будынак можна разабраць. Калі у нас вольныя людзі на гэта ё, а у нас ё. І у прынцыпе, я магу, калі ёсць яшчэ вольныя людзі, няма больш вольных людзей, мы маглі б пракапаць і тут унізе пачынаць здабываць ежу. Тады мы дакладна павінны паспець. Зараз у нас было 35 тыдняў, і у нас на той момант было 10 000, 10-12, калі мы ў папярэдні раз спрабавалі. І зараз у нас 30 тыдняў, і у нас 25 000. Мы дакладна у лепшым стане, чым раней. Значна. Пры гэтым у нас яшчэ больш месца для здабычы. Так, нафту мы здабываем. Нафту мы здабываем больш, але выглядае так, што нам не дае... Я можа...
А, чым больш нафты у нас тым больш гэты дрэдноут нам надае цяпла, то бок гэта мае сэнс яшчэ одно месца здабычы зрабіць. На яго толькі працаўнікоў не хопіць ніякіх. Зараз вось гэта месца у нас скончыцца па прыбытку. Вось, у нас іх зноў пачынае бянтэжыць, што прыйдзецца, можа, тюленяў усіх альбо тюленях забіць усіх, альбо адпусціць у пустэчу сваіх старых. Паспрабуем набраць ежу паспрабуем паспець. Я думаю, што паспеем. Працоўнак не хапае. Зараз вось гэты будынак скончыць працу, так? Я зараз яго разламываць не буду, я адразу пабудую сабе яшчэ здабычу нафты. Вось тут. Яшчэ 30 замерзло на смерць. Ну што ж ты будзеш рабіць? Вось. І ёсць у мяне вольныя людзі, каб разабраць гэта? Ёсць. Цудоўна. Ежы 33 тысячы. У нас яшчэ 18 тыдняў. Я думаю, мы лёгка зараз пройдзем. Нават дадатковыя смены не спатрэбяцца. Калі тут ёсць тюлені, хіба не мусіць тут таксама быць рыбы? Яны, ну, яны ж самі вельмі здзівіліся, што по тыпу, вау, тюлені, быць такога не можа. Рыбы, па ідэі, павінны быць. Вада замярзае зверху. Ну, такая вось відавочная рэч, але гэтая вадкасць, якая замярзае зверху, і пад льдом рыбы, хутчэй за ўсё, у акіян яшчэ жывы. Тюлені даволі незвычайны, таму што ім патрэбна ж вылазіць на паверхню. Вось, яны ж не могуць бясконца пад вадой праводзіць час. Таму акіян, я думаю, жыве. Я думаю, па тыпу, калі гэтая сцюжа сыдзе, яшчэ рыбы яшчэ, ну, зноў могуць эвалюцыянировать, зноў па зямле пачаць хадзіць. Так. Ну дакладна, вы глядзіце. То бок, я мог перажыць і, ну, зрабіць так, каб менш людзей памёрла. Калі б я проста яшчэ одно месца здабычы сабе зрабіў. Але тады бы мне хутчэй за ўсё не хапіла бы людзей, якія працавалі на фермах. Так. Давайте, пакуль час я на ўсе... працаўнікоў не хапае. Халера. Набярэцца ж, ну. 1000 гэта... За 11 тыдняў гэтая 1000 павінна ж набрацца, правильно? Усё, ёсць, мы выжывем. Восемь тыдняў застаецца і дачакацца, пакуль не пачнецца сцюжа. У нас няма куды хаваць яшчэ... Вось зараз ежу, якую мы здабываем, яе няма куды хаваць. Я зараз дадам яшчэ одно месца. Яно не патрэбна па місіям, але можам... Я не ведаю, як працягнецца наступны, ну, па тыпу этап, наступны ўзровень. Ён пачнецца з тым же, што ў нас зараз ёсць, альбо неяк перабудуецца ўсё. Калі яно перабудуецца, то халера з ім. А калі не, то у нас будзе дадатковы яшчэ месца, дзе можна будзе схаваць яшчэ больш ежы. Няхай будзе гэты хаб дадатковы. Разбярем нашу здабычу ежы. Ёсць куды зараз гэтую ежу набіраць далей. Цудоўна. Будзе больш за 40 000. Надыходзіць. Час выйшаў. Мінус 800 по тэмпература. Ну, не 800, а ў сэнсе недахоп цеплыні. Мінус 90 градусаў по Цельсію. Насуперак усяму. Калі бура налятае на лагер, качэўнікі ўжо гатовыя. Усе былі удзячны, што мы працавалі хутка і сабралі дастаткова ежы у надыходзячы час. Цуд калоніі тюленяў умацавала нашу надзею на тое, што наша падарожжа прывядзе нам у абяцаныя землі. У іх ёсць нейкая, па тыпу, я так разумею, меркаванне, што дзесьці ёсць зямля абітаваная, карацей, вось гэтая, у якой можна жыць спакойна. Нашыя старыя
дадалі гэтую гісторыю нашыя вялікія ну пра наш вялікі паход. Таксама з папярэджаннямі аб грэшным горадзе, які ўсё яшчэ выпускае смог у паветра. Мы выжылі. Гэта была не гульня, а толькі пралог. Так, яно літаральна так і было. Пралог качэўнікі. Яно так і называлася. Зараз гэта горад, я так разумею, гэта наш новы Лондон, якім мы кіравалі ў папярэдняй частцы. Вось зараз мы ўжо пераходзім пад кіраванне ім. У іх скончваецца вугаль, а ў іх вугальны генератар у цэнтры стаіць усяго. Я так разумею, іх чакае індустрыяльная рэвалюцыя ў адначасовую снезе. Давайте сёння, на жаль, стрым будзе не на 3 гадзіны. Ён будзе хутчэй за ўсё на... Ну, мы будзем скончваць дзесьці, можа, зараз паспрабуем штосьці патыкаць тут, падразабрацца. А у нас, можа, мы яшчэ 15-20 хвілін гэта паглядзім усё. Я адразу вынесу сваё меркаванне, вось толькі па пралогу. Зараз у нам ніякіх сістэм там гэтых самых фракцый не дадавалі яшчэ нічога. Я ўжо ўнізе там, ўжо бачна шмат. У нас была адна толькі фракцыя качэўнікі, гэтыя вандроўнікі. Ну, фракцыя вандроўнікаў у нас толькі была. І зараз я бачу ўжо там 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, там нешта яшчэ людзі на фоне. Альбо іх толькі 3, альбо 4, не ведаю. Разбяремся яшчэ зараз. І пакуль гэта гульня зусім ніяк не звязана з першым Фростпанкам. Гэта агульны сусвет, гэта працяг гісторыі, прамы працяг гісторыі, але гэта настолькі іншая гульня геймплейна, што я ўсё яшчэ не... У мяне дысананс. Яна настолькі адрозніваецца, што я не ведаю, што сказаць. Таму што я бы... Ну, яна неблагая. Калі падабаецца, ну, па тыпу, вось гэта механіка з раёнамі, можа зараз палітычна яшчэ інтрыгі пачнуцца, і даследаванне там іншых гарадоў, можа, нейкія бойкі паміж фракцыямі, нейкая такая халяра. Вось, паглядзім, куды яна можа зайсці. І цікава, як глыбока ў гэтым сэнсе гульня. Але гэта ўжо і выжыванне, я так разумею, ўсё яшчэ застаецца. Вось толькі гэта ўжо зусім іншае. Гэта ўжо зусім не звязаная геймплейная рэч, увогуле нават і блізка. Зусім не звязана. Так, памёр стары капітан, той, хто кіраваў гэтым горадам. Так. Горад усё больш падзяляўся, чым ён становіўся слабей, тым больш падзяляўся горад унутры. Так, і новы Лондон ужо будзе проста пакутаваць ад наступстваў рашэнняў папярэдніх. Як Стюарт, гэта мы павінны ўжо зараз кіраваць гэтым, але мы павінны даказаць, што мы здольныя. У перапоўненым горадзе нешмат рэсурсаў. Выкарыстайце гэты цёплы год, каб пабудаваць больш гэтых самых дамоў, здабыць больш вугля і запусціць, гэта, набраць сілу ў генератары. Пачынаем працу. Адразу на паузу. Што ў нас ёсць? Увогуле. А чаму мапа такая здаравенная? А ё-маё! А ё-маё! Што?
Сур'ёзна? Гэта ўсё? Гэта ўсё мапа? Ну, зараз там за блокамі ўсё схавана, але мне падабаецца гэты пераход, які такі незаметны. Паглядзіце, я па тыпу ад самого горада. Тут ёсць такі маленькі пераход, вось оно, інтэрфейса. Але адчуванне вось не як два экрана ў папярэдняй частцы. І гэта ўсё мапа. Ну, я не ведаю памеры Frostpunk 2, я не ведаю, ці гэта ілюзія, але, ну, глядзіце, вось он наш горад, я толькі ўлева іду. Вось тут яно скончваецца. Мяжа мапы. Уніз? А ё-маю, а ё-маю. Там яно нешта падыдыкнула мяне, пнула невядома куды. На поўнач і літаральна мы ў самым цэнтры ў гэтай мапы. Ё-маю. Арыгана Калялска, дапамажы лыжачкай. Дзякую вялікі. Так, у нас выключаны генератор. У нас скончыўся вугаль. У нас не хапае гэтых самых дамоў. У нас не хапае насельніцтва расце. 0 пакуль. Даволі холодна, я так разумею. Колькі тэмпература? Мінус 20. Для іх гэта ўвогуле не праблема. Я так разумею, тут цеплыні хапае. Цэнтральны раён дае цеплыні ад генератара. Яшчэ можна дадатковыя будынкі дадаваць. Раёны гэтыя раёны. Вы глядзіце. Гэты генератар у цэнтры з'яўляецца раёнам. Але астатнія будынкі не з'яўляюцца. Што калі я проста раён будынкаў? Ё-маё. Я толькі зараз зразумею, як гэта працуе. Вы глядзіце, там ёсць. Добра, там цёплае месца нейкае. Нам дагэтуль у пралоге на вельмі маленькім маштабе паказалі, як працуе гульня. Раён гэта літаральна вось гэты гарадок, за які мы гулялі ў першай частцы. Гэта ўсё херня. Таму што зараз мы будзем, там вось бачна рэкі і ўсё, мы будзем распаўсюджваць наш горад на ўсю гэтую мапу. Ва ўсе бакі. Гэта будзе здаравенны гіганцкі горад. Там контент быў. Я так разумею, што мы будзем, наш горад будзе мегаполіс гіганцкі. Ну, па тыпу, для гэтага нам і кіраванне такое дадалі. Гэта будзе ўсё ў раёнах забудавана. Зараз я невялічкі перапынак, літаральна 5 хвілінак, і зараз я да вас вяртаюся. Я з паузы не буду здымаць, пакіну вось так. Каб было бачна горад. Зараз буду.
Я вяртаўся. Будем зараз працягваць. Дайце мне момант. Правяраю, ці ўсё ў парадку. Так, усё ў парадку. Выглядае так, я зараз падумаў трошкі на гэтую тэму, што увогуле тэрыторыям нам прыйдзецца планаванне горада. Гэта будзе наша асноўная геймплей тут. Ну, гледзячы на ўвесь гэты памер і карты і ўсяго. Планаванне горада гэта самае галоўнае. Тут бачна, калі ось зараз зазірнуць дамы, і можна пабачыць, вось і там вось знаходзіцца цёплае месца. То бок у гэтым месцы можна схаваць дамы, якім будзе цяплей, чым іншым. То бок можна, я так разумею, прыйдзецца карыстацца актыўна рознымі, ну, таго, што прапануе гэтая тэрыторыя. Розным. Так, генератор выключаны. Ёсць сродкі, ёсць крыніцы ежы, якія бясконцыя, гэта цікава. Там вось бачна адзін кавалачак, вось у тым месцы. Цікава, што за ён, мы да яго яшчэ не дакапаліся. Ёсць закінутыя руіны. Дамы бачна, так. Тут яшчэ лясы нейкі, замёрзлы лес. Нам патрэбна. Так, давайте місія сама. Разбіць да Shallow Coal 7. Гэта што такое? А, вось сюды. Трэба раскапаць сюды, каб здабываць вугаль. Вось у гэтым месцы. І пачаць здабываць вугаль. І новыя будынкі зрабіць. Добра, давайте тады разбіваем лёд. Гэты. О, яшчэ. Інстытут для даследавання. Ну, і вы бачыце. Інстытут для даследаванняў і рада. Добра, пачынаем раскапываць, як мы ўжо умеем. Пачынаючы адсюль, пачысцім вось так. Вартаваць каралеўскую дынастыю тюленяў. Так, тут галоўны сэнс гульні ўвогуле. Наконт рады. Я яшчэ... А ёмы? А тут што? Напружанне. З аднаго боку у нас фростлендеры, людзі холода, фракцыя, ёсць фракцыя парадку і ёсць фракцыя рэлігійная. Памеры фракцый адрозніваюцца. Рэлігійная даволі вялікая, парадку даволі маленькая. І вось гэтыя, я так разумею, проста звычайныя жыхары холаду. Звычайныя нашы. Злева традыцыі. Ага. Добра, цікава. Тут шмат чаго. Гэта зусім іншая гульня. Яна вельмі адрозніваецца ад таго, што было ў першым фростпанке, але тут ёсць што паглядзець. Права, зверху яшчэ дадалося. У нас ёсць абарончыя атрады. У нас ядра... ну ядра былі яшчэ ў першай частцы, але іх у нас 0 зараз. І ось уся гэтая тэрыторыя, што б я такога мог зрабіць. Ну ладно, давайте адправім. Няхай займуцца пачысціць гэты раён. У нас ёсць яшчэ ресурсаў, я так разумею, матэрыялаў у нас не патрэбна, але хутка спатрэбяцца. Ежа у нас скончваецца. Мы выкарыстоўваем значна больш ежы, чым у нас, чым мы здабываем. Так, куды бы я мог яшчэ дабудаваць? Ось тут раён выглядае так, што будзе даволі цёплы. Ось тут таксама. Самае ідэальнае вось сюды закапацца, раён пабудаваць. Тут можна пабудаваць раён. І вось тут, і вось тут. Гэта самыя цудоўныя раёны. Так. Давайте праз замёрзлы лес. Вось гэта. Вось сюды. Вось так. Пакуль гэта будзе тут. Пакуль ёсць магчымасць, будзем будаваць літаральна проста пра вось бясконцае месца. Глыбокая зямля. Вось 100 мільёнаў. 84 тысячы ежы. А тут і 100 мільёнаў, значна больш. Так. Ну добра, пакуль пакінем. Тут у нас на поўнач, што это такое? У нас ёсць нейкая дзіўны будынак, давай-ка. Старая путевая станцыя. Я магу? Вось яна напісана.
каманды для пошука ў льдзе. Лагістычны цэнтр тут можна, каб рабіць пошукі ў ледзяной пустэчы. Ну, пакуль сканцэнтруемся на тым, што неабходна зараз, не будзем спяшацца. Будынкі можна зрабіць. Інстытут даследаванняў. Я бы жадаў яго пабудаваць як мага раней. Ці ў мяне будзе магчымасць. Ён патрабуе 400 працоўнай сілы. Да, это я ўжо бачаюся зноў пачаў чытаць каментар, які ўжо чытаў. Напружанне ёсць паміж двумя групоўкамі, я так разумею, увогуле. Людзі баяцца, ім даволі холодна, напружанне расце, і баяцца, што скончыцца вугаль. Ну як баяцца, што скончыцца вугаль? Яго няма. Чаго баяцца тут? Я так разумею, не, давайте пабудуем усё ж такі будынак на даследаванне. Я вось просто яго, я магу яго просто тыкнуць куды-небудзь, не? Мне патрэбна адпаведная, я так разумею, лакацыя, куды я яго могу паставіць, так? Я просто так яго не паставіць. Тут нічога не падказвае мне, дзе я могу яго паставіць. У цэнтры можна, вось гэты будынак можна паставіць тут. Тут бачна, куды я яго, слуп цэлы, святла. Блин, каб ведаць, куды бы гэтых навукоўцаў уапхнуць. Чаго баяцца ён скончыцца? Ён ужо скончыўся. Няма чаго баяцца. Яны баяцца таго, што ён скончыцца, правильно? Ну, навошта? Лагістычны раён. Што это такое? На драйвер адпраўляецца 1000. Дзякуй вялікі. Что это такое? Что ты даешь нам? Вось каманда даследавання. Індустрыяльны раён дае, зразумеў. Гэта здабывае, што ёсць. Ну, у прынцыпе, тое ж самае, што і было. Як у нашым пралогі. Толькі трошкі дадалося механікі. Steward. Steward. Are you listening? Steward. Даволі вялікая фракцыя рэлігіозная ў нас. Ну і вось. Ёсць інтэграцыя ў гульні з твічом. І вы можете выступаць як фракцыя абмежавання, то бок, ну, вы не замяняеце усю раду, калі я пабудую, я так разумею. Вы з'яўляецеся толькі нейкім адсоткам рады. Я магу выставляць вам, колькі у вас вашая фракцыя чагосьці жадае. То бок, акрамя патрабаванняў гэтых людзей яшчэ, мне патрэбна будзе выконваць вашыя патрабаванні таксама нейкім такім чынам гэта працуе. Я не ведаю, мне цікава паглядзець гэту інтэграцыю. Можа, у наступны раз альбо праз раз нешта такое я бы хацеў паспрабаваць, хаця б паглядзець, як працую. Фракцыя ляснутых парад. Вось прыкладна будзе такая штука. Такая гульня Yes Your Grace. Вось там, калі хтосьці нездаволены, ты прайграў. Так, калі вы не гулялі ў Yes Your Grace, вельмі рэкамендую, і мне падаецца, хутка павінна выйсці яе другая частка. Альбо такое асабістае дапаўненне. Вось. Вельмі неблагая гульня. Вельмі нагадвае яшчэ гэты. Crusader Kings 3. Толькі не тым, што там няма стратэгіі, там толькі кіраванне вы за караля, і у вас сям'я, і вы вось спрабуеце правесці сваю сям'ю і каралеўства скрозь там пытанні і выпрабаванні нейкія. Вось. Ніякага кантролю тэрыторыі, ніякіх вось гэтых усё. Літаральна проста ходзіце за чалавека, гэта як адвенчура больш выглядае. Вось, з прыняццем рашэнняў час ад часу. Так, яны расчысцілі тэрыторыю, я так разумею. Так, расчысцілі. Цудоўна. Давайте яшчэ да вугля далей. Вось там запасы вугля ёсць вялікія. Мы да іх дабярэмся. Зараз. І адразу здабычу наладзім. Тут на 6. Ні халеры сабе. Цікава, калі я буду аднім месцам адразу пакрываць некалькі месцаў здабычы, гэта будзе лічыцца як адзін раён, то бок мне гэта больш карысна. Так разумею, што мне варта дачакацца, пакуль тут вось раскапаюць. Зараз паскорым. І яшчэ... ну вось, атрымліваецца, што я магу рабіць вось такую рэч. Альбо лепей было вось тут, можа. Ну, не важно. Давайте вось так. Назад пракапаю ўжо, халера з ім. І гэта скончваюць.
Гэта я паскараю спецыяльна, каб бо я зараз усё яшчэ вучуся, разбіраюся, як што з гэтым рабіць. Вось яно месца здабычы, якое закрывае адразу 5 кропак. І я адразу зраблю вось гэтае месца здабычы. Не-не-не, назад. А які бонус дае гэты раён? У яго ёсць нейкі бонус раёна, не? Ага, ён можа цяпло даваць. Ну, не тое, каб цяпло было патрэбна гэтым раёнам, я так разумею. А, не, яны атрымліваюць сабе бонусы нейкія там. Ну ладно, халера з ім. Вось наша сістэма здабычы. Пайшлі раёны новыя. Так, з гэтым мы амаль разабраліся. Давайте пабудуем дамы. Дамы мы пабудуем вось у гэтым месцы. Ой. Там ёсць куды вапхнуць? Не? Тут трошки незразумела. Вось так. А чаму так мала? А, больш за 3 бонуса не атрымаць. Добра. А ці варта мне было? Блин, можа іх трэба было бы карысней, каб я скарыстаўся. Вось дамы. Я, можа бы, больш за 3 бонуса мне не атрымаць. А я магу вось так зрабіць. Зараз я... Оп. 3 бонуса ё. І на вуліцы вось так. Мне падаецца, гэта самае аптымальнае, што можна зрабіць. А давайте адменім вось гэты раён. Мне падаецца, я зараз прыдумаў, як карыстацца... Ага. Не. Нельга. Ужо позна ён ужо будуць. Ну ладно. Мне падаецца, што калі вось так трошки яго будаваць наверх, мы можам больш эфектыўна выкарыстоўваць нашыя бонусы. Калі я правильно зразумеў, як эта штука працуе. Здымаем з паўзы, я нешта на паўзе трымаў. Забудавалі ўсё. Цудоўна, здабыча вугля пайшла. Здабыча павялічваецца. Цудоўна. Час запускаць генератор. Пайшло. Жыццё. Быццё. Усё замёрзла нахрен, вы паглядзіце, горад быў цёплы. Слухайце, няўжо ён рэальна будзе разыгрывацца і там адтайваць будзе увесь лёд гэты. Так. Прыбіранне запасаў. Добрая праца, Стюарт. Мы здабылі ўвесь вугаль. Это апошняе, што засталося ў Новым Лондане. Усё яшчэ засталося трошкі, але яны надоўга не працягнуць. Нам патрэбна змяніць нашу здабычу, каб выкарыстоўваць яго эфектыўна. Але супольства горада прапануе розныя ідэі наконт таго, як гэта рабіць. Нам трэба вырашыць, якія ідэі нам трэба пераследаваць. Нам трэба выбраць рашэнне. Так, генератор прачынаецца. Дзіця нарадзілася. Людзі збіраюцца каля генератара, і калі ён пачынаецца з грукатам і пачынае аддаваць нам, пачынае грэць нас усіх. Гэта сэрца горада. Наша апошняя лінія абароны супраць холада. Наша апошняя надзея на будучыню, любую будучыню. Стюарт. Ёсць некалькі... Тут ёсць пара, якая гаворыць, што іх першае дзіця, дзяўчынка, была народжана ў самы момант, калі генератар зноў вяртаўся да жыцця. Яны называюць яе Лілі Мэй. Яны просяць вас благословіць яе. Ты зноў вяртаў нам надзею. Дзякуй табе. Наша дзіця зноў будзе мець будучыню перад сабою. Добра, Лілі Мэй. Напружанне расце, усё яшчэ холодна, я так разумею, людзі падмярзаюць. Таму што не хапае дамоў? Сур'ёзна? Мне падавалася, што дамоў павінна хапаць. Вось, давайте зараз сваю ідэю паспрабую. Калі я ўсё правильно зразумеў, то я магу скарыстацца вось гэтым. А чаму я не магу? Вось так, вось так, вось так.
І можна астатнія на вуліцы просто пакінуць. Вось так. Цудоўна, мы атрымалі максімальны бонус, мне падаецца, так і патрэбна рабіць. Нарадзіўся адразу капелюшку, так. Адразу каля генератара. З вуглём у руцэ. Замярзаюць людзі. Гэта ўсё яшчэ таму, што ў мяне няма гэтых самых будынкаў недастаткова. Людзі ўсё яшчэ замярзаюць. Людзі баяцца, што у нас кончыцца вугаль. А што я магу? Просто літаральна яна там зараз закіпае просто гэтая напруга. Я спадзяюся, гэта зараз нам і не будзе гейм-овер. Я зараз гляджу на час, я бы ўжо зараз і скончыў, можа. Так. Добра. Давайте на гэтым моманце я захаваюся. Пакіну новае захаванне. Цудоўна. І мы працягнем у наступны раз. Я пакуль у наступны раз хутчэй за ўсё не буду ставіць яшчэ інтэграцыю з Твічом, я буду разбірацца, ну, разберемся, як гэты савет працуе. Увогуле. Рада гэтая. Савет, які савет. Council, рада. Яны будуць, ну, можа быць, разбярэмся трошкі, як яно працуе, і потым ужо праз стрым я вырашу, ці буду ўключаць. Пакуль у мяне ўсё яшчэ змешанае адчуванне, такое трошкі блытая гульня, таму што яна па тыпу глядзі, я Frostpunk, але не, я не першая частка, я нават не гэтая гульня. Я нават не зусім тая горадабудаўнічая гульня. Заўтра ў нас будзе вельмі падобная гульня на першы Frostpunk, будзе толькі адзін стрым, калі мы паспеем. Я вам пакажу пралог, бо я жадаю гэту гульню пагуляць самастойна, я ўжо зайшоў там далей. Спецыяльна для вас я перапачну новую гульню і прайду яе сам пачатак. Ixion. Таму што на вайбе Frostpunk, я думаю, вас гэта можа зацікавіць, калі вы прапусцілі Ixion. І для мяне гэта нечаканы падарунак. Вельмі крутая гульня, я прайду для вас толькі пачатак, каб паказаць, як яна пачынаецца. Таму што яе даволі таксама яна такая з кат-сцэнамі, стылёвая і сюжэтам. Вось. Я пачну яе, пакажу вам, падзялюся, таксама, каб вы паглядзелі, і можа вас зацікаўлю ёй. Вось. А на гэтым я скончу, і давайте паглядзім. Давайте, навошта мне галоўнае меню? Давайте я на паузу вось так паставлю. Больш прыгожа, на што глядзець ёсць. Паглядзім, хто у нас чым займаецца. А зараз у нас нікога няма. Мне няма каму адправіць. Блин, и что робить? Понеделок. Ну, блин. Понеделок. Что же вы, люди, в понеделок не стримите? Шкода. Ну, добра. Мне трэба будзе ісці. У ледзі не варыянт. Мне трэба ісці. У мяне літаральна ўжо часу няма. Зусім. Вось. Добренько. Я і так затрымаўся, калі шчыра. Каточки? Так і мне камп'ютер патрэбны. Куды я ім аддам стрым? Ось, добренько. Жадаю вам добрага вечара. Побачимся завтра, я вам завтра покажу гэты Ixion. І Frostpunk другого яшчэ стрыма будуць. Я жадаю паглядзець, усё ж такі вызначыць для сябе, ці падабаецца яна альбо не. У мяне канфліктнае адчуванне, яно нікуды не сыходзіць. Я ўсё яшчэ не ўпэўнены, што я адчуваю на конце. Вось. Добрага вам вечара і адпачывайце.